Колькі у вас сёння? 30 ці 35 Чаго? сантиметраў? О, нормально. І гэта Яўген сказаў, прашу заўважыць. Бачыце, я змяняюся. А я полез Да, глядзець. Мы тебе 27. З вами патусіў. так зрабілі. 27 гэта вельмі, вельмі добра. Тут сёння зноў 30 плюс, блин, складана. Хочацца спаць. Добра. Залежыць ад навінаў. Можа быць, там навіны такія, што ты пад канец выпуска і заснеш. Не, ты бачыла сцэнар? Не, там столькі ўсяго адбывалася. Мы колькі ўжо не записываліся з вами? Я ўжо ўвогуле не памятаю. Месяц? Записывались. Крыху менш. Ну, мы з вами... Затое мы з вами часта бачыліся. Так, то на адзін фестываль, то на іншы, але, напэўна, пра гэта раскажам. На пачатку у мяне ж пытанне да Лёшы. Бо мне вельмі цікава, і нашым слухачам таксама. Подстань. Я ўжо адчуваю як там нешта. у Амерыцы? Як там, скажы, мы все марым... Паслухаем трэці раз. Так, мы все марым попасть в Амерыку. Паслухайце папярэдні выпуск. Я там акурат хвілін, прабачце, 15 распавядаў пра Амерыку. Толькі выразаў. Вось. Ну, мы слухали яшчэ на вайбе. Я не буду вас мучыць. Ну, што вам распавядаць? Не, скажи коротко, то бок, што адбылося, якія вынікі? Падсумуй проста. Сёння у нас будуць навіны звязаныя, я там яшчэ буду распавядаць пад гэтымі навінамі што-небудзь. Падсумаваць. Зганяў у Амерыку па праграме Дзярждэпа ЗША на 3 тыдні. Паказвалі нам, як Амерыка працуе, як там працуе штучны інтэлект. Людзі такія ж, у звычайных людзей праблемы такія ж, можа, крышачку іншыя, там, звязаныя больш непасрэдна са штучным інтэлектам, з дата-цэнтрамі, пра іх сёння паговорым. Бізнесоўцы хер клалі на этыку, прабачце за... На экалогію, напэўна. На экалогію, на ўсё. Перад вачыма толькі грошы і ніякіх іншых праблем не існуе, акрамя Амерыкі, ні пра што яны больш не думаюць. Ну, вось, такі вывад, ну, што мне сказаць? Ну, нам паказалі, як амерыканцы жывуць. Былі і пазітыўныя моманты, прыгожа там, ёсць некаторыя цікавыя рэчы, там, не ведаю, беспілотныя машыны дзесьці могуць ездзіць паўсюль, напрыклад, у Сан-Франциско. Але цалкам людзі такія ж, і я думаў, што там будзе больш кіношных вось гэтых штук. Футурыстычна ты думаў больш ці? Не, я думаў, што ну, раз Амерыка заяўляе сябе як краіна нумар 1 у свеце па тэхналагічным развіцці, то яна і думаць будзе больш высокаўзроўнева і больш грунтоўна пра тое, якую адказнасць на сябе набярэ, так сябе назваўшы. А яна не бярэ. Але ты так сапраўды думаў? Мне падаецца, што ты раней заўсёды быў крытычны. Не, ну крытычны, але ўсё роўна я думаў, што там людзі хаця б ведаюць, што, блин, у суседняй Еўропе творыцца, ладно, ўжо там Беларусь, Расія, што людзі ведаюць, што такое, ну, што яны небяспечныя рэчы як бы вырабляюць, што за мяне як надо працаваць больш па правілах. А яны нічога не ведаюць, яны проста грошы зарабляюць, усё. Ты чакаў гэта ад усіх людзей? Ну не, канешне, але глядзі, цябе запрасілі, за цябе заплацілі. То бок яны памятаюць, што існуе Еўропа, яны хочуць, ну, неяк падзяліцца, напэўна, тым, на якім яны ўзроўні. Не, так гэта рабіла Міністэрства замежных спраў США, зразумела, чаму яны гэта робяць, гэта іх гэта іх абавязак усталёўваць кантакты з іншымі краінамі, у тым ліку там ось я ездзіў, каб усталяваць кантакт, хаця в маім выпадку гэта, конечно, смешна, бо Беларусі не павярнуся ў бліжэйшы час. Але ну, праграма паказвае, як жывуць людзі. Мы паглядзелі, як людзі жывуць. Па праграме нам не павінны былі паказваць нешта суперкласнае ці супердрэннае. Хаця, напэўна, яны хацелі паказаць штосьці добрае. Але я расчараваўся, бо я жыву ў стэрэатыпе аб тым, што Амерыка больш цывілізаваная краіна, чым вельмі цікава, гэта чуць іншы свет. Ну, чамусьці мне так падавалася. Чамусьці, ведаеш, калі ты вырабляеш сістэмы, якія, як мы сёння будзем распавядаць, і ўжо ядзерная зброя там амаль што кіруюць і зламваюць усе сайты свету, то хацелася б, каб гэта рабілася з большай адказнасцю. Чамусьці мне падавалася, што вось Трамп у прэзідэнта гэта нейкі прикол, і ўсе ад гэтага ў афіге. Да не, вось прыкладна так і жывуць. Ну, вось Трамп, я цяпер зразумеў, чаму там Трамп прэзідэнт і чаму гэта ок, гэта норма. Бок людзі паўсюль аднолькавыя. Галоўны мой вынік, не трэба нейкія стэрэатыпы будаваць, асабліва адносна ЗША. Усе думаюць пра адно і тое ж, усе зарабляюць грошыкі ці спрабуюць неяк змагацца за свае
За сябе, так, вельмі. За сябе, так, за сябе. Окей. А ці ты думаеш, што калі б ты паехаў па, не ведаю, падобнай праграме ў Кітай, напрыклад, ці ты быў бы менш, больш уражаны, ці ёсць у цябе ўвогуле думкі наконт таго, як жа гэта выглядае тады ў Кітаі? Вось як зганяю ў Кітай, тады распавяду. Окей. А бы цябе выпусцілі адтуль потым? У нас там уже был жартик у ребят, якія ў ЗША ў праграме гэтую дзейнічалі, што давайте напишем кітайскаму дзярждэпу, што ў нас ёсць сертыфікат ад Амерыкі, што мы цяпер усе сакрэты ведаем. Калі ласачка нас цяпер прывязіце, мы вам все распавядзем. Уяві сабе твар кітайцаў, калі я прыеду, там будем распавядаць пра тое, што все пра бабкі думаюць, там всім все похер. Капіталісты. Окей, добра. Грамадзянства атрымаю. Неяк так. Цікава. Можна шмат распавядаць, але гэта самае. Я думаю, што таксама падчас навінаў ты, можа, будзеш нешта ўспамінаць цікавае, што там чуць, абмяркоўвалі, і было б вельмі цікава даведацца. А паненка з прыгожымі кветкамі у вас як? Што цікавага? Што цікавага? Мы рыхтуемся да імпрэзы. Гэта закрытая вечарынка з нагоды нашага 5-годдзя ў Польшчы. Вось. І яна будзе прысвечана ў тым ліку Язэпу Драздовічу і Зорка. Мы, дарэчы, записываемся 13 сёння, жніўня. Учора была ноч персеідаў, таксама, напэўна, многія загадвалі жаданні, глядзелі на знічкі, на метэоры, дакладней. Вось. Таму мы рыхтуемся, карацей, і я ўвесь час думаю, ці змесціцца 40 чалавек на маім агрудку. Вось, таму што ўсё роўна я не такі вялікі. Ну і карацей, класная тэма Драздовіча, я і цяпер вельмі захопленая Язэпа Драздовіча. Раскажы нам трошачкі, чым асаблівасць тэмы Язэпа Драздовіча. От ведаеш, мне заўсёды ніколі не падабалася гэта параўнанне там беларуская Швейцарыя, напрыклад, пра нейкую прыгожую мясціну, як часамі гавораць, альбо пра нейкага чалавека, дзеяча. Ну вось, ладно, скажу, каб ўсё роўна разумець, можа быць, маштаб асобы. Язэпа Драздовіча называюць беларускім Леанардо да Вінчы. Гэта і мастак, і ён таксама скульптар, педагог, карацей, яго шмат роляў, і ў 1931 годзе ён напісаў кнігу «Нябесныя бегі». О, дарэчы, у мяне вось зверху, там, хто глядзіць нас, можна пабачыць гэта акурат «Нябесныя бегі». Гэта праект Імагоў, калісьці быў у Беларусі, не ведаю, як ён там цяпер. Вось, і па сутнасці, мне здаецца, Язэп Драздовіч вельмі недаацэнены. То бок мы ведаем, што вось ёсць гэтая кніга, і я цяпер, канешне, нідзе не набудзеш. Ёсць кніга пра яго, Арсеня Ліса, яна там в 80-х годах выходзіла, называецца «Вечны вандроўнік». У PDF можна паглядзець іх, але ўсё. І я, карацей, сёння думала, ці гэта можна перавыдаць, наколькі гэта складана, таму што ў «Нябесных бегах» там акурат вельмі шмат малюнкаў акурат. Вось ён, я нават, ведаеце, сёння, калі адкрывала, глядзела, што там напісана. Напэўна, Лёша, ты таксама калісьці глядзеў, але вось проста... Ты доўга я чытаў? Не, дарэчы, недоўга, ну як, для мяне недоўга, я тыдзень чытаў, але там вельмі цікавая мова, яна... Я з гэтай кнігі зразумеў, што беларуская мова можа быць вельмі рознай. І там яшчэ, гэта кніжка пра тэхнічныя рэчы, насамрэч, такія, я б сказаў, каля тэхнічныя, яны вельмі далёкія ад сучаснай навукі, але вельмі цікава паглядзець, як чалавек пісаў пра космас, прычым рознай беларускай мовай, зусім рознай. Гэта і не беларуская сучасная, не Тарашкевіца, і не Трасянка, гэта... Я бачу слова, я разумею, што гэтае слово азначае, я разумею, што гэтага слова у нас няма, і у мяне, ведаеце, мая вось гэтая галава, якая любіць прыдумляць слова, яна просто кайф нейкі атрымлівае. Думаеш, ён таксама просто прыдумляў? Не, ну хутчэй за ўсё ён так размаўляў, ты час, калі жыў, пісаў. Вось нават знайшла, бо тут таксама лексіка цікавая. У раздзеле «Кружнік Сатурна». Дзеля яснейшай выразнасці ў апісах кружніка абручоў Сатурна знайшлася патрэба для кожнага з абручоў даць адпаведную назову. Для нутранога, найбольш шырокага, брылявастага, брылявік, для вонкавага, брыжавастага, брыжавік, а для ягонага агбавога, абвадавастага, брыжу, абадніца або проста брыж. Бакавыя плазавыя побачлежныя паверхні суцэльнацелых абручоў бакавіцамі, а агбавыя, абадовыя, рабравыя паверхні
абічаямі. Боже, ой. Карацей, гэта вельмі цікава. Ну, то бок... Гэта вам не слоўнік класна. крапівы, так, які? І такіх кніг, па сутнасці, мы больш не маем. Вось мы маем гэта небесныя бегі, але я проста думала, і я б хацела думаць пра гэта далей, што-небудзь, можа быць, калі-небудзь зрабіць, каб Перавыданне гэту шыкоўная тэму ідэя. аднавіць. Давай рабіць. Давай. Давайте на гронку закінем, зберем грошей і зробім прыгожае перавыданне. Я бачу, што там агулам праекты нешта дазбіраюць. Ну, і акрамя гэтага ж Не хочацца прасіць грошай. Язэп Драздовіч яшчэ і, ну, кім ён быў? Ён маляваў дыванкі, і не толькі дыванкі, ты сказала. Так. Круто, карацей, туса у Может, так. стылі такім. Паглядзім. Абы змясціліся. Дарэчы, зацьменне ўсе ўчора бачылі, а? А вось напішыце нам у каментарах, ці глядзелі вы зацьменне сонечнае учора. Можаце яшчэ ў каментарах напісаць, што вы выкарыстоўвалі для таго, каб яго глядзець, бо ў нас мы ўчора скідвалі кружэлкі, ва ўсіх былі розныя прылады. У нас быў дыск потым. Там Дыск? трэба глядзець праз гэтыя літаркі дыска, так, звычайна. Я ў чата GPT папрасіў, кажу, на хуткую руку, што можна дома сварганіць, ён мне скінуў. Як он гэта назваў? Бомжацкі тэлескоп? Прыкладна, бомж-тэлескоп. Што, канешне, так сабе агулам. Але в сэнсе назвы. Яшчэ ўчора парад планет быў невялічкі, дарэчы, таксама. Карацей. Шмат чаго на небе адбываецца. Ну. А ў цябе што адбылося за гэты час? Ой, да вы ведаеце ўсё, я з вами быў. Не, ну з такіх вельмі яскравых, канешне, штук гэта летуцень. Напэўна, мы записываліся пасля тутакі ўжо, падаецца, так расказвалі. Так, можна расказаць. Так, вось мы ездзілі таксама на летуцень усе разам і рабілі там квіз. Мы не записывалі падкаст, а рабілі інтэрактыўны квіз. Прыйшло шмат людзей, я памятаю нейкі момант, бо я хадзіў зноў там і даваў кожнаму засканаваць QR-код, каб далучыцца да гэтага квіза, і нейкі момант там было 36 чалавек, што, канешне, вельмі шмат для фестываля ў парку, і все прыйшлі па удзельнічаць у квізе пра штучны інтэлект, паразмаўляць, і людзі потым падыходзілі таксама паразмаўляць. І для мяне ўвогуле пасля 2 гэтых фестываляў цяпер записывацца не перад людзьмі ўжо неяк незвычайна. Ну, гэта вельмі класнае адчуванне, канешне, калі ты бачыш рэальных людзей, якія сядзяць, слухаюць, задаюць пытанні. На летуцені было таксама, я ўжо калі сыходзіў з парка, мяне проста спыніў чалавек па дарозе, я калі ўжо выходзіў, і там падзякаваў і расказаў, як ён глядзіць, што і як у яго ўвогуле справы, і што ён думае пра падкаст, якія мы ўтрая класныя, і не раз мы гэта чулі, што мы ўтрая менавіта класныя, што і не кінуў памідорам. Не кінуў нічым, не, і было суперпрыемна. Таму наконт наших 950 подписчикаў слухачоў нашага падкасту. Ездзіў я тут, ну, хутка 1000, але гісторыя ў тым, што ездзіў я тут на тыдзень адпачыць у Чэхію. Карацей, не пытайце як, чаму. Факт у тым, што 10 чалавек з усяго свету сабралі і запердорілі у чэшскую вёсачку невялічкую на тыдзень, сказалі проста жывіце, і ўсё, нічога не рабіце. Это асобная гісторыя, можна распавядаць, што адбывалася, але прикол у тым, што сярод гэтых 10 чалавек было 3 беларусы разам са мною. І адна беларуска была нашай падпісчыцай, менавіта праз падкаст пазнала, яна кажа: а ты каласы па серпом шаі записываешь? Я такі, так, яна такая, я тебе по голосу пазнала. Тыпу, я тебе не бачыла ніколі. Таму, Софія, прывітанне. Але цікава, бачыце, Лёшу раней можна было пазнаць праз іншыя праекты, правда, нашмат больш буйныя, але вось каласы таксама так. А яшчэ... Прабач, яшчэ проста, раз мы ўжо пра падпісантаў і цікавыя іх сустрэчы. Памятаеш, Лёша, мы калі на тутака былі і проста стаялі на дарозе, выязджаў з нейкага паварота мужчына на... Ён быў на матацыкле, так? На матацыкле, так. Такі брутальны вельмі у чорнай вопратцы байкер. І памахаў нам, і, ну, бо ён ехаў, і падчас руху крыкнуў каласы. Это, конечно, офігенскі. Прывітанне, калі вы нас слухаеце. Всім прывітанне, всіх, хто спыняў нас паўсюль і дзякаваў нам і падыходзіў паразмаўляць. Вельмі было прыемна. Адпішыцеся таксама ў каментарах, дзе б вы нас не чулі, на Ютубе, на Spotify. І за падарункі дзякуй, дарэчы. Я ў нейкі момант адчула сябе Якубовічам, таму што
атрымала падаруначкі, дзякую. Ну, так. І прыемна было таксама збіраць для нашых слухачоў падаруначкі. Вось, акрамя гэтага я быў яшчэ ва Францыі, глядзеў жаночы Тур де Франс, лайв, так сказаць, асабіста. Вось, і таксама даволі цікавыя ўражанні. Вось. Пачынаем, ребят. Жаночы Тур де Франс. Жаночы Тур де Франс. Так. Чому ти, Леш, так глядзіш падазрона? Якія ў цябе думкі? Жанчын трэба падтрымліваць. Ладно. Цытата гэтага выпуска. Так. А ведаеце, яшчэ пра жанчын сёння, карацей, у салоне прыгажосці бачыла вялікі надпіс, як такі слоган на сцяне. Там было напісана: «Хочаш быць прыгожай? Цярпі». Прошу. Як можна было дадумацца такі надпіс размесціць у салоне прыгажосці? 16 хвілін разгону, але мы спадзяёмся, вы нас прабачыце, нашы слухачы і слухачкі. Давно мы з вами не чуліся. Давайте, ребята, пачынаць. Сёння даволі незвычайна пачынаем мы адразу з дзяржаў, бо нават там нешта адбылося. Давай, Эмілія, ты пачнеш. Пра чаго-небудзь вясёлага пачнем. Ведаеце, я думала, што нам патрэбна яшчэ адна рубрыка, таму што ваша там добра гікаўшчына, няхай там розная этыка, нам патрэбна рубрыка вясёлая. І ў нас будзе абавязак у гэтую рубрыку вясёлая прыносіць абавязковую навіну. Каб развіваць гэтую рубрыку. Вось, і гэтую навіну, которую я цяпер прачытаю, яна акурат трапіла бы у нашу рубрыку. Я думаю, Міка скажа, і піць абавязкова трэба з кожнай навіной. Чаму? Ну, чаму не вясёлая рубрика? Так. І ўсе слухачы таксама з намі. То бок у цябе, Алексей, толькі слова весялосць асацыюецца са словам піць. Я пасля ўсіх гэтых фестываляў я ўжо не пра што другое думаць не магу. Тут у запой пайду. Добра, што найбуйнейшых фестываляў такіх беларускіх толькі два у Польшчы, так? Альбо я нейкі фестываль пакрыўдзіла. Калі так, напішыце, калі ласка, ў каментарах. І запрасіце нас таксама, калі ласка. Любім бадзяцца па фестывалях. Што-небудзь ды правядзём. Гэта караценькая вясёлая навіна, там, конечно, лепш бачыць відэа. Гэта было ў Канадзе, і такі кур'ёзны выпадак, калі дэпутат заканадаўчай асамблеі адной з правінцый, яго завуць Білл Олівер, выступаў падчас паседжання, чытаў свой афіцыйны тэкст, гавару прамову, і проста з покерфейс пачаў чытаць: «Вось больш плаўная версія гэтага раздзела, якая гучыць як паўнавартасная заканадаўчая прамова, а не як набор кароткіх тэзісаў». То бок проста ў сваёй прамове тым жа тонам, ні сам таго не заўважыўшы, прачытаў цытату, якую звычайна выдае ChatGPT, то бок відавочна яму прамову пісаў штучны інтэлект, і ён проста не паглядзеў, не прыбраў і зачытаў вось гэты. Гэта нават пра тое кажа, што ён не думае, калі чытае. Разумееце, ну калі ты реально тарабаніў. Так, просто тарабаніш гэта з паперкі. Слухайце, ну давайте шчыра, глядзіш на выступы шмат такіх палітыкаў, нават нашых беларускіх, нават якія там у уездзе зараз цяпер, і яны чытаюць, і гэта заўсёды бачна. І якіх, напрыклад, Лёша? Ну, наших беларускіх палітыкаў глядзіш ты. Светлана Тихановская кожны раз, калі выступае, там дзесьці яна чытае. Лукашенко кожны раз чытае, можа ад сябе штосьці дадаць. То есть я ад таго, што нібыта гэта ўжо стала нейкай нормай, разумець, што яны чытаюць, і разумець, што там свайго ўласнага нічога няма, таму што і паперкі гэта таксама не яны рыхтуюць, не гэтыя палітыкі. Вось як да гэтага ставіцца, я не разумею. Тыпу, а навошта тады мы, ну, навошта вы патрэбныя, калі вы просто чытаеце? Давайте штучны інтэлект хай чытае. Навошта чалавек, які не асэнсоўвае, гэта ўсё чытае. Это вельмі добры аргумент. Ну, сапраўды. Тут просто яшчэ пытанне, чыя адказнасць і якая павінна быць адказнасць. Бо нават у каментарах, ну добра, з гэтага можна пасмяяцца, гэта як бы, ну, смешна. Але як можа чыноўнік, ну вось такое дапусціць, з іншых людзей патрабуюць адказнасці, прымушаюць іх адказваць, як там і школьнікаў, і студэнтаў, ім нельга выкарыстоўваць. А калі чыноўнік, які нібыта абраны людзьмі, і ён сабе такое дапускае. Які шмат зарабляе, жыве за падаткі выключна, і не можа нават галаву ўключыць, каб разумець, што ён чытае. Не, скандал, як для мяне. Ну ён павінен быў, напэўна, перачытаць, уж такі яны павінны чытаць перад тым. Ну, конечно. У адказнасць на ім у выніку. Ён прадстаўнік. Ну, яшчэ ж адказнасць, напэўна, на людзях, якія гэта падрыхтоўвалі, бо тут гэты чыноўнік, ён даволі ў гадах такі дзядзька, і магчыма, ён нават не сцяміў, што гэта
нейкі так тады блок яму трэба тэксту на згенераваны пенсію. штучным інтэлектам. 100%. Тады няхай ідзе на пенсію і там сядзіць і чытае газеты, там все добра. Ну, карацей, не, адказнасць 100% у выніку Пры ўсёй павазе да людзей пенсійнага ўзросту. Золотого. Не, так у сэнсе, мы ж ж не к людзям. Мы кажам, што калі ты ўжо настолькі ў ўзросце, ці нешта здарылася, што ты не разумееш, што ты чытаеш, ну... Ну, а хтосьці за... Не, я не пра гэта кажу, не пра тое, што ён не разумее, што ён чытае, а пра тое, што ён проста не ў тэме штучнага інтэлекту, як і шмат якія іншыя палітыкі, якім можа быць там і па 20, па 30 гадоў насамрэч. Ён проста не ў тэме штучнага інтэлекту. Хто за гэта адказвае? Ці патрэбна палітыку сёння ведаць? Ці он в тэме, калі тебе напісалі бы у канцы без штучнага інтэлекту вось тою самую херню тебе я прачытаў, якая розніца, ці гэта штучны інтэлект ці не? Розніца ў тым, што ты павінен думаць галавой, бо ты прэзентуеш партыю людзей і так далей. Ну, не ведаю, тут кантраверсіўнае пытанне. Ён не зразумеў кавалак тэксту. Не, чакай. Ён проста не думаў, ён проста не думаў. Чакайце, у яго ён ведае, што у яго ёсць каманда пруфрідераў і аналітыкаў, якія пішуць гэтыя тэксты, і ён ім цалкам давяряе. Мне проста, я крышачку не згодны, што гэта яго адказнасць. Ён цалкам давяряе камандзе, якая гэта ўсё піша. Так што галава, толькі галава, которая гаворыць і не павінен пра гэта сам думаць і ўсведамляць, што чытанне тэкстаў публічных, так, это проста галава, якая ўсё гэта зачытвае. Ну, Лёша, ну вось уяві, што ў цябе з'явіўся спічрайтер. Яшчэ раз, у нас усе палітыкі знакамітыя так робяць, усе, беларускія таксама. Але я ўпэўнена, што не ўсе палітыкі не думаюць, што яны гавораць і не карэктуюць тэксты, которые ім пішуць. Можа быць... Карэктуюць. Без, ну, конечно, павінны карэктаваць. Але пытанне ў тым, ці разумеюць яны ўсё, што там напісана ў моманце, мне адкрытае. Напэўна, залежыць, гледзячы пра якіх палітыкаў мы яшчэ гаворым. Так. 100% такіх прыкладаў шмат, але, канешне, гучыць... А у вас, дарэчы, такое бывала? Вы адкуль-небудзь забываліся прыбіраць кавалачкі такія, напрыклад, высылалі ліст і не прыбралі? Не, такого не бывало. Але так робяць навукоўцы. Мы зараз наезжаем на палітыка, які просто звычайны дзядзька, які там можа адукацыю атрымаў. Ён незвычайны дзядзька, Лёша, ён незвычайны дзядзька. У параўнанні з навукоўцамі, калі мерыць па інтэлектуальных здольнасцях, это звычайны сярэднестатыстычны чалавек. Я пра тое, што калі навукоўцы ў сваіх артыкулах пакідаюць здаравенныя промпты, то што мы чакаем ад палітыкаў? Ну, тыпу, адказнасць розная, напэўна, так. Палітык адказвае за нейкія там вырашэнні тых палітыка змясціць можна. А навукоўца працу ніхто з нас не праверыць, таму што не зразумее. Таму для мяне, напрыклад, навуковая адказнасць большая, чым у палітыкаў. Фейлблам будзем правяраць. Ну, можа быць, ладно. Всё, не буду больш раздуваць. Добра. Ідзем далей. У рубрыцы «Дзяржавы» у нас таксама цікавая навіна з Беларусі. Яна можа не 100% пра ШАІ, але ў Беларусі хочуць стварыць акадэмію інтэлектуальных тэхналогій. Ну, напэўна, там знойдзецца месца для ШАІ. Улады абмяркоўваюць канцэпцыю новага ВНУ вось для спецыяльных адораных студэнтаў, спецыфічных, вельмі разумных, з упорам на інжынерыю, натуральныя навукі і прыкладныя распрацоўкі. Вось праект падаюць інструмент тэхналагічнага суверэнітэту, канешне ж, вось, і пакуль не зразумела, чым акадэмія будзе адрознівацца ад ужо існуючых універсітэтаў, але думка, ідэя вам зразумелая. Хочацца, канешне, мець сваіх спецыялістаў. Ну, не, так слушна, ёсць БУІР, ёсць БДУ, ёсць шмат чаго. БДУІР, ну, тыпу, для можа, каб што. Можа, ну, ёсць хоць якія-небудзь зацэпкі ў вас? Для чаго, акрамя як для, не ведаю. Ну, распіл, ладно, не будзем называць распіл. Можа быць, новую ВНУ ёсць сэнс рабіць, каб, напрыклад, ён быў не зашкварены ў рэйтынгах якіх-небудзь топавых мировых і пайшоў у рэйтынг. Я калі пра гэта думаю, шчыра, у меня думка такая, глядзі. Ужо універ, якія існуюць, это вялікія, это гіганцкія універсітэты, так, БДУІР, все БНТУ, БДУ. Маўляў, там медленно ўсё працуе марудна. Так, это як карпорацыі. І сапраўды, каб там нешта пачало змяняцца, ведаеш, каб тут там з'явілася новая спецыяльнасць, якая сапраўды б запрацавала. Не проста мы назовем спецыяльны штучны інтэлект, ведаеш, і ўсё. Але сапраўды запрацавала. То гэта мне пытаецца складана. І прасцей проста ўзяць рэальна лепшыя кадры, у сэнсе студэнтаў і настаўнікаў, пасадзіць іх у адзін будынак, так, і паспрабаваць, ну, не пнуць гэты прагрэс. У меня такая думка, але не ведаю. Яны ж самі пішуць пра гэты тэхналагічны суверэнітэт, таму... Глядзіце, а можна было зрабіць гэтыя грошы ўсе пусціць на заробкі настаўнікам, тым жа БДУІРе?
даць ім заробкі ў разоў 5 большыя, пазвальняць нафіг усіх метадыстаў, якія не ведаюць, што такое штучны інтэлект, сучасныя практыкі, пазвальняць увесь усіх настаўнікаў, якія хочуць навучаць людзей. Будучы міністр адукацыі. Ты вельмі лаяльна. Не, ну, зразумела, што я жартую, але, конечно... Так а з моладзю што рабіць? Тут жа размова пра тое, што яны адбіраюць адораных, таму навошта ім там звычайныя сярэднячкі? Яны будуць працаваць з тымі, хто ўжо мае там нейкі патэнцыял. Каму хочуць, але ж у нас праблема-то не з людзьмі, якія навучаюцца, па большай частцы, мне падаецца, а з праграмамі, якія састарываюць вельмі хутка, якія не паспяваюць, з кадрамі, якія навучаць не ўмеюць, таму што гэта былыя студэнты. Пачкай, што зменіць, калі падвысяць заробкі, у сэнсе пакінуць выкладчыкаў, якія сапраўды кампетэнтныя ў галіне? І ім падвысяць заробкі? Іх матывацыя будзе больш. Мы ведаем, колькі у нас выкладчыкі зарабляюць. Вельмі мала. Падвысіць заробкі — гэта яшчэ адзін з пунктаў, не звязаны напрамкі. Не ведаю. Добра, давайте далей. Паразмаўлялі трошки пра дзяржавы, што там у сэнсе працы адбываецца, Лёш. А не Лёш, Эміль, дарэчы. Пра грошы, дарэчы. Так, пра грошы. Добрая навіна сёння, ты у нас сёння добрыню несеш. Весёлая і добрая. Так, найбуйнейшая тэхналагічная кампанія Еўропы ASML. І адзіны ў свеце вытворца унікальнага абсталявання для стварэння самых перадавых чыпаў выплаціць сваім супрацоўнікам аднаразовы бонус у памеры 20 000 еўра. Вялікія грошы, файна, але гэта будзе ў выглядзе акцый. У іх там 45 000 чалавек, дарэчы, ну, цікава, колькі сярод іх беларусаў. Па ўсім свеце, так? Яны ўсе ў Нідерландах. Не все, большасць у Нідерландах, так. Але каб атрымаць гэты бонус, трэба застацца і працаваць у кампаніі да 2030 года. Ну, в прынцыпе, тут не так шмат засталося. Гэта звычайная сістэма весцінгу акцый, так званая, калі табе ў кампаніі даюць гэтыя акцыі, яны з цягам часа разблакуюцца паступова. Ну, але яны ж не першыя, ўжо Samsung так рабіў, то бок ёсць нейкі агульны тренд, калі вялікія продажы і прагназуюцца яшчэ большыя продажы і ясна ёсць попыт на абсталяванне для штучнага інтэлекту, таму яны нібыта як бы дзеляцца. Але, гэта нелагічна з пункту гледжання бізнеса. Ну, у ASML, мне падаецца, і так усё добра з кадрамі. Гэта літаральна там, ну, як не адзіная, але адна з самых буйнейшых кампаній, якія робяць гэтыя станкі, якія ніхто больш у свеце не робіць. То бок у іх нават няма праблемы, я думаю, з кадрамі, таму што кадрам некуды больш ісці, акрамя ASML. І яны яшчэ і грошыкаў даюць. Ну, і у мяне ў галаве такое разуменне, што тыпу, што гэта прям кампанія такая вельмі добрая. Так, што, гэта таксама пра матывацыю. Удзячнасць. То бок я не думаю, што усе абсалютна кампаніі свету думаюць толькі пра бізнес і нідзе не застаецца думак пра тое, каб там сапраўды аддзячыць. Ці калі яны бачаць прагнозы, ну гэта ж не тое, што вось цяпер усё добра. Яны паглядзелі прагнозы, там рост продажу. Ну і файна захвочваць супрацоўнікам такім чынам. Да, але таксама утрымліваць. Давайте будем шчырымі. Конечно, утрымліваць. Бо зараз, асабліва людзі, якія працуюць у ASML, ну яны, напэўна, іх хайраць дзесьці, прабуюць з Китая, ці яшчэ, не ведаю, з Амерыкі, дзе яшчэ спрабуюць зрабіць такі бізнес. І я думаю, што гэта таксама пра ўтрымку. Таму 20К нават не гучыць як шмат для ASML. Я думаю, там людзі добра зарабляюць. Ну, хутчэй за ўсё, гэта якіх-небудзь 2 заробкі месячных, так. Але 45 000 супрацоўнікаў. Ну, для кампаніі. Агулам гэта гучыць, так. Але парадуемся за супрацоўнікаў. Конечно, малайцы. Гэтай кампаніі. Падаецца, мы ўжо казалі ў гэтым падкасці, што як хтосьці нас з ASML слухае, калі ласачка прыходзьце, мы з вамі з задавальненнем паразмаўляем, бо ASML гэта грунтоўная, базавая база у вытворчасці паскараннікаў. Усіх у свеце. Ідзем далей. Так, ой, блин. І тут Лёша, мы читаем на штука. Монолог, а Эмілія записывае памылачкі. Я чую, як она там шуршыць. Прабачце, мне аловак, а вам гэта моцна рэжа слых? Нам гэта рэжа нашы нервы. Што за свістыкі? Праўда, тебе падабаецца. Ладно, не падабаецца. Добра, навука і тэхніка, адна навіна, але
ну, цікавая навіна затравачка для дыскуса нашага з вами у мне насамрэч. OpenAI не выпустила, а распавяла пра вынікі працы мадэлі пад назвай Astra. Асобна я угараю з таго, што гэта амаль што Opel Astra. Ну, вось, але... сигареты, але там... Ну так, карацей, гэта мадэль, якая займаецца навукай, у прыватнасці дапамагае даказваць тэарэмы матэматычныя, не толькі матэматычныя. Адна з самых перадавых мадэляў, робіць яна гэта ўжо самастойна, не ў складзе нейкіх буйных сістэм, і вось выпусціў OpenAI велізарны артыкул, дзе паказаў, распавяў больш падрабязна, якія галіны матэматыкі на сённяшні момант і як гэта Astra дапамагае удакладняць. Сярод асноўных абласцей, з якімі яна працуе матэматычных, гэта геаметрыя, гэта тэорыя груп, гэта усялякія квантавыя матэматычныя выкладкі і экстрэмальная камбінаторыка і цалкам камбінаторныя задачы, у прыватнасці, то есть, напэўна, чуў пра задачы Эрдэша, шмат задач Эрдэша, гэтая сістэма дапамагае удакладняць, нават рашаць. Так вось, справа ў тым, што сістэма працуе класна, літаральна там за $1000 даказвае новыя тэарэмы, і OpenAI все гэтыя доказы аддае аўдыторыі матэматычнай, каб яны паглядзелі, што сапраўды гэта ўсё працуе. І яно сапраўды працуе. І OpenAI падкрэслівае, што там ніякага, што ўсё класна, што гэта шаі робіць, мы як кампанія гарантуем якасць гэтых даследаванняў. Ну, нібыта не хвалюйцеся, што там гэта ўсё шаі зрабіў, мы як гарант выступаем. І заклікаюць яны супольнасць матэматыкаў уважліва разглядаць гэтыя вынікі, бо за гэтым будучыня. А супольнасць матэматыкаў сядзіць і не крыху афігевае. Разумееце? Таму што, чаму яна афігевае? Таму што супольнасць матэматыкаў, па-першае, не такая, ну, і вялікая насамрэч. Адносна таго, колькі ўжо шаі тэарэм даказвае і робіць даследаванняў, у супольнасці матэматыкаў проста няма часу і імпэту, каб усё гэта правяраць. Тым больш, што доказы штучны інтэлект можа рабіць супервелізарныя. То бок доказы, якія там трэба правяраць месяцамі. Вось супольнасць кажа, што знае, ведаеце што, мы шмат чаго з гэтага правяраць не будзем. У нас няма часу і давайте да пабачэння са сваімі доказамі. І тут, атрымліваецца, мы прыходзім к праблеме таго, што нібыта ў нас штучны інтэлект можа моцна паскараць навуку матэматычную, а з іншага боку матэматычная супольнасць не мае ресурсаў, так, каб все гэта правяраць, і імпэту, падаецца, таксама ўжо не мае, супраціўляецца. І незразумела, што з гэтым рабіць. Незразумела. Мы ўпёрліся ў той ліміт, калі ўжо матэматыкі самі, па-першае, не разумеюць, па-другое, не хочуць разумець тое, што робіць штучны інтэлект. Як з гэтага выходзіць? Я не ведаю, ніхто не ведае. Што вы думаеце на гэты конт? Ну, гучыць, вось, не ведаю, ці ў цябе ў галаве гучыць, проста я калі гэта чую, для мяне гэта гучыць як аналогія на код, які генеруе штучны інтэлект, так, і потым паўсюль мы бачым код-ревью, так, то бок праверка кода ці тэставанне кода, так, это таксама ў дадзены момант так званая bottleneck, я не ведаю, як это перавесці, вузкія горлы, так, ну, то бок месца, дзе насамрэч вось мы генеруем шмат кода, так, а потым гэты код трэба вычытаць людзям пажадана, так, бо ўсё яшчэ мы не на тым узроўні, а потым яшчэ і людзям праклікаць, паглядзець, што сапраўды это працуе так, як трэба. Вось, і як вырашаецца гэтая праблема на дадзены момант? Ну, насамрэч ніяк, але якія спробы вырашыць эту праблему, гэта Dark Factory, так? То бок, гэта спосаб аўтаматызаваць поўны працэс. То бок, шаі піша код, шаі правярае код, розныя мадэлі, розныя сервісы правяраюць код, шаі тэстуе ўсё таксама, так? І потым шаі ўжо гэта ўсё давозіць, так сказаць, у прадакшн для людзей і яшчэ тэстуе там. Ці можа гэта спрацаваць у матэматыцы? Ну, Лёша кажа, напэўна, што не. Лёша на меркаванне, што не. Але калі б іншая мадэль, Лёш, правярала. Не, гэта не Лёша кажа, гэта матэматыка кажа. Навука так не працуе. Навука, асабліва матэматычная, яна патрабуе строгіх доказаў і строгіх праверак таго, што напісана. Ну, а чаму матэматычная супольнасць так упіраецца? Яшчэ раз патлумачце. Нема часу. Не маюць столькі часу, каб столькі новай інфармацыі правяраць. Ресурсаў няма.
Ну, тады пытанне прыярытызацыі. Окей, не спадабалася вам Dark Factory. Давайте паразмаўляем тады так. Ці ўсе тэарэмы, якія даказвае штучны інтэлект, маюць сэнс ці могуць быць палезнымі для супольнасці матэматычнай, ці для матэматычнай навукі? Ці так направду... І просто я пра навуку мала што ведаю, таму пытанне, можа, для Лёшы ці да Эмілі. Мае сэнс даказваць усе падряд недаказаныя тэарэмы? Што гэта нам дае? Ну, я разумею твоё пытанне. То бок, калі там даказалі тэарэму, якая відавочна адкрые там новы ўзровень нам развіцця і жыцця, то яе, напэўна, трэба ўсім даказваць. Тут таксама ёсць свае праблемы, таму што хутчэй за ўсё такая тэарэма, яна будзе вялікая вельмі. І там трэба будзе проста табе сесці і патраціць месяцы свайго жыцця, каб проста яе пацвердзіць. Не кожны гэта захоча, улічваючы, што за гэтую тэарэму не ты грошыкі атрымаеш. Ты проста будзеш там адзін з тых, хто праверыў яе. Па-другое, мелкія гэтыя тэарэмкі, мелкія нейкія задачкі, нават калі сёння мы не ведаем, што яны спрацуюць, то яны могуць спрацаваць у самым незвычайным месцы заўтра, паслязаўтра, ці праз год, ці праз два. Таму всякія невялічкія абстрактныя задачы таксама варта заўсёды даказваць. І, не даказваць, а заўсёды рашаць, і гэтае рашэнне потым публікаваць. Некаторыя такія задачкі, яны праз 100 гадоў могуць з'явіцца знянацку, напрыклад, у фізіцы, у хімію, біялогіі. Таму нібыта раней ўсё было, ўсё гэта разглядалася. Тым больш у матэматыцы. У матэматыцы рэдка так бывала, што бывае, што ты паўжыцця на нешта вытрачаеш, і табе потым Нобелёўку даюць. Часцяком большая частка працы твою, гэта ты даказваеш тое, што незразумела, дзе будзе прымяняцца потым. Разумееш? Таму тут дзіўна. Плюс матэматыкі, яны не могуць Dark Factory выкарыстоўваць. Калі ты выкарыстоўваеш недэтэрміністычную сістэму, а лічыцца, што шаі там ёсць імавернасці. Як бы можна наладзіць, каб яна была дэтэрміністычная, але цалкам штучнай мадэлі яны у іх убудавана імавернасць. Калі ты і гэта сутнасць недэтэрміністычнасці, то бок не аднолькавасці адказаў пры аднолькавых уводных. Калі ты такімі сістэмамі правяраеш формулу, то для матэматыкаў гэта не ок, таму што ўсё павінна быць роўна і дэтэрміністычна. То бок заўсёды павінна быць адзін ты жа доказ пры адных тых жа водных. Таму не хочуць выкарыстоўваць гэты інструмент для праверкі. І падаецца, што патрэбна будзе. А кошт памылкі вялікі. З праграмаваннем у тебе кошт памылкі гэта тое, што твоя кампанія, што ў тебе софт не будзе правільна працаваць. Окей, напішацца новы софт. Максімум там, я не ведаю, змарнуеце грошы на тое, каб заплаціць кастамерам, кліентам, якія убытак панеслі, пацярпелі. А ў матэматыцы, як ты нейкую грунтоўную, ці ў фізіцы, ці ў навуцы, грунтоўную нейкую рэч не так не даправерыш, то у тебе потым просто ўся навука у нейкі момант можа стаць неправільнай. В сэнсе не будзе працаваць. Праз 2, 3, 5, 10 гадоў высветліцца, што нейкае грунтоўнае правіла было неправільна сфармулявана, не даказана до конца. І ўсё, табе трэба перабудоўваць усю навуку. А як ты перабудуеш? Тебе ўжо і школьныя, і універсітэцкія праграмы перабудованы, і у тебе ўжо навука ўжо заімплементавана ва ўсім свеце. В сэнсе выкарыстоўваецца. Разумееш? Так, это добрае пытанне. Значыцца, навучыцца прыярытызаваць. Вось, але будзем сачыць за гэтым, цікава, сапраўды. У вас столькі всего вырашана, але няма часу гэта пацвердзіць. Ідзем далей. Культура і мастацтва. Ой, ребята. Пераходзім да больш вясёлых тэмаў, так сказаць. Я просто цяпер думала, Лёша нам пра такія сур'ёзныя тэмы распавядае. І тут давайце пра дрэль і пра музыку, створаную дрэллю. А затое у нас рубрика «Культура і мастацтва». І цяпер вось у нас такая культура і такое мастацтва. Там, насамрэч, таксама, можа быць, хто не палянуецца паглядзець відэа і паглядзець, як які блогер гуляў з чатам GPT і паказваў яму сваю музыку, там ж быў чат GPT, так? Паказваем сваю музыку. Але музыка, конечно, гэта не музыка. Он просто уключаў дрэль і даваў паслухаць штучнаму інтэлекту, і штучны інтэлект сказаў, што гэта вельмі прыгожа, меладычна, расхваліў. Вось. На што гэты блогер яму прапанаваў паслухаць яшчэ і голас дадаць. Насамрэч, ён там, конечно, не спяваў, ён просто пакрычаў. І чат GPT сказаў, што стала яшчэ лепш, стала больш меладычна, там цэльна і гэтак далей.
Ось, гэта вельмі вясёлае відэа. Як падтрымлівае нас всіх ChatGPT. Куды б мы... Слухай, ну нас куды ўжо больш падтрымліваць? А можа мы проста з вами не чуем пакуль што, а можа там сапраўды дрэль гэта офігенская музыка, і праз 10 гадоў моладзь будзе просто на тэхнарэвах пад гук дрэлі колбасіцца. І ў гэтыя слэмы. Так. Просто я не бачу ў гэтым вялікай праблемы на дадзены момант, калі шчыра. Ну, мы ведаем, што ChatGPT ці агулам гэтай мадэлі не ідэальны. Гэта мы ведаем, слухай, але хтосьці, можа быць, менш ведае, ці больш верыць, менш крытычна ставіцца. І атрымліваецца, ты... Добра, тут проста гэта так прыкольна паказалі, уключылі гэтую дрэль і павесяліліся. Але калі чалавек ідзе з нейкімі сур'ёзнымі рэчамі, просіць парадаў, альбо не ведаю, што заўгодна піша, і атрымлівае аж такую падтрымку, і чалавек верыць і дзейнічае ў адпаведнасці вось з падтрымкай такога ўзроўню, ну, блин, гэта можа быць дзесьці трагічна. Ну, конечно, мы з вами 100 000 разоў абмяркоўвалі, як простую занадта моцную падтрымку ChatGPT людзі просто становяцца залежнымі, так? Тая мадэль 4O, калі памятаеце, так, якую зачынялі, потым павярталі і так далей, як людзі рэальна пачыналі стасункі. Конечно, это все праблема. Мне падаецца просто, што чым далей мы ідзем, тым больш усё ж такі, як я могу сказаць, safeguards, такіх вось забяспечваюць все ж таки кампаніі типу Anthropic і ChatGPT ад такіх вось узалежняючых адказаў ад мадэляў. То бок, глядзіце, калі гэта музыка і гэта нешта больш бяскрыўднае, то тое, што мадэль сказала «Ой, як прыгожа, ой, як класна», гэта, напэўна, не так страшна, як калі ты прыйшоў бы, не ведаю, і сказаў «Хачу зрабіць самабойства», самазагубства, не ведаю, як правильно сказаць, і ChatGPT такі «Добра, шыкоўная ідэя, цяпер ты можаш зрабіць это так». Вось, то бок, я думаю, што магчыма... А я вось калі прасіў яго мне параіць, як на зацьменне глядзець, там перакос быў. І он мне сказаў, нават не спрабуй выкарыстоўваць акуляры, дыскі і ўсё астатняе, табе патрэбна выкарыстоўваць толькі сертыфікаваныя акуляры. І выдаў нейкі сертыфікат. Але, калі ты хочаш, там можаш праекцыі глядзець. То бок, ён проста ўжо настолькі бяспечны, што ён нават не раіць тыя варыянты, якія для ўсіх норма. Ось. А наконт гэтага тыктоку рылза, я думаю так. Я думаю, што гэта класны прыклад таго, як ШАІ можа абздурна адказваць, і гэта прыклад зразумелы ўсім. Вось на сённяшні момант я магу там на лекцыю паехаць і паказаць усім гэты прыклад любому чалавеку. Ён зразумее, што так вось, што такое галюны, вось чаму гэтая штука не можа мне адказваць дакладна, таму што яна дрэль за музыку лічыць. Класна? Так, я згодны. Насамрэч, як прыклад адукацыі людзей, гэта важна. Але памятаеце, мы абмяркоўвалі таксама, напрыклад, гардэроб. І ёсць цяпер такое, што дзесьці парады, вось фатаграфуй, паказвай, ён табе будзе складваць розныя лукі. Я апошні раз, калі мы вось на Летуцень ехалі, я хвалявалася, ці пасуе мой чокер да майкі, у якой я была. І я скінула селфі чату, ён сказаў, гэта просто там 10 з 10, расхваліў. І ў гэты час я перапісвалася з сяброўкай. І сяброўца таксама скінула. І яна кажа, ну слухай, не вельмі. І я паразмаўляла з чатам GPT, думаю, ну я цябе пераканаю, мне чат GPT пахваліў, і я ее скінула. І яна напісала, а ты скажы, што ён, прабачце, бол ліслівы, і каб даў праўдзівую ацэнку. І я ему так написала, і потым я мне сказала, што мой вобраз 6 з 10. І я такая выходжу з цягніка, я ж ужо не магу перапрануцца, я не магу змяніць гэты чокер. Такая выходжу, я адчуваю сябе на 6 з 10. Ну, агулам ты дасягнула, чаго хацела, тому тут уж на ChatGPT скардзіцца не атрымаецца. Добра, застаючыся пры музыцы, у нас ёсць вядомы аўтар ШАІ музыкі, вядомы выканаўца пакуль яшчэ, але канкурэнцыя наступае, Лёша, таму... Хутка знікне. Ну так, навіна моя, таму што я забаўляюся тым, што раблю штучную інтэлектуальную музыку пад псеўданімам Сецівірус, заходзьце, слухайце паўсюль. Дык вось музыку гэтую не толькі я, шмат хто робіць яшчэ праз сервіс Суно, гэта галоўны сервіс на сённяшні момант па стварэнню ШАІ музыкі. Дык вось Суна выкаціў, паказаў
абноўленыя правілы выкарыстання пляцоўкі сваёй, якія будуць ужо дзейнічаць 3 верасня, і там все не вельмі добра. Па-першае, бясплатна карыстацца Суна стане яшчэ горш, ну але платны аккаунт там каштуе ўсяго $10, таму гэта невялікая праблема, але і платнымі аккаунтамі таксама будзе карыстацца не вельмі добра. Па-першае, яны памяншаюць колькасць спамповак трэкаў. Ты можаш там генераваць трэкі, і потым ты іх сабе выпампоўваеш і робіш самі што заўгодна. Дык вось на платнай версіі гэта будзе прыкладна 20 ці 60 песень у залежнасці ад таго, сколькі ты будзеш плаціць. На $10 падпісцы 20 песень. Ось я чалавек, які робіць там одну песню на месяц прыкладна, для мяне гэта ўжо будзе малавата, напэўна, таму што мне там, каб одну песню зрабіць, мне трэба выпампаваць усе стужачкі, усе сцежачкі, новыя генерацыі, перагенерацыі. Гэта прыблізна 20 спамповак будзе, можа нават больш. Дарэчы, у жніўні не было, Лёша. У жніўні не было. Гатую. Рыхтую. То бок, Лёш, пачакай, ты каб дакладніць, ты спамповваеш Суна не одну песню, а ты спамповваеш розныя часткі, з якіх потым сам складаеш песню. Ну, так, таму што я на беларускай мове генерую, таму мне некаторыя кавалачкі трэба перагенероўваць, мне трэба працаваць з рознымі сцежкамі, дарожкамі, гэта голас, гэта гітара, піяніна, гэта ўсё можна выпамповваць, і я гэта ўсё выпамповваю. Звычайныя карыстальнікі Суна, якія робяць так званы слоп, які робяць вось гэты поп-масавую музыку, для іх гэта відавочна маленькі ліміт, таму што яны могуць па 100-200 песень у дзень заліваць на свае платформы. І яны спамповваюць цалкам увесь трэк, яны не заганяюцца, як я, яны згенеравалі і выклалі. Таму гэта відавочна зроблена, каб менш было яй слопу, яй непатрэбнай музыкі, якая не вартая нікога. Але варта вучыць усім слова слоп, таму давайте... Мы ўжо распавядалі пра гэтае слова. Так. AI, шарпатрэп, смецце, так, якое згенеравана AI. Але гэта не самае главнае, не самае галоўнае, што ў гэтых карыстальніцкіх ёсць правілах. Яшчэ там сказалі, што новую мадэль нам пакажуць, мадэль версіі 6, і гэтая мадэль будзе цалкам трэніравана на ліцэнзійнай музыцы, бо у Суна зараз шмат судовых спраў, праз тое, што даведаліся, што яны навучаліся на музыцы, якая была аўтарскім правам абароненая. Дык вось чакаецца, што як толькі яны V6 выкацяць, то дадуць у агульны доступ, то людзям закроюць доступ да папярэдніх мадэляў, а папярэднія мадэлі яны лепей працуюць, таму што яны навучаліся на ўсёй музыцы, нават не аўтарскай. Невядома, якая якасць будзе ў V6, калі яна навучалася толькі на аўтарскай музыцы. Ну і трэцяе, канешне... Напэўна, будзе горш якасць, правда? Хутчэй за ўсё будзе горшая, так. І у нас яшчэ ёсць прыклад канкурента, галоўнага былога канкурента Суна, кампаніі Юдзіо, якая заключыла велізарны кантракт з буйной кампаніяй музыкальнай і літаральна забараніла ствараць камерцыйную музыку праз сябе. Вось чакаем, што можа быць штось такое яшчэ і Суна нам пакажа. Умоўна кажучы, яны ўжо сказалі, што яны вадзяныя знакі распрацоўваюць і будуць ва ўсіх песнях у іх вадзяныя знакі, і можа быць проста праз гэтыя вадзяныя знакі перастануць манетызавацца трэкі, якія зроблены Суна. Я думаю, што гэта цалкам магчыма. Але гэта ўсё вельмі добра, праўда? Не. Чаму? Таму што я не хачу, мне непрыемная думка, што у дзень, у гадзіну генеруецца проста невядома якая колькасць контенту, слопу, і магчыма, я не хачу, а стану гэта спажываць. Альбо павінна траціць свой час на тое, каб перабіраць... Ну, а тут пытанне. Што ёсць што? Калі ты спажываеш слоп, і ён тебе падабаецца, то можа гэта ўжо не слоп? Эмілія сказаў, што перабіраць, выбіраць, так, то бок, з відавочнага слопу трэба будзе выбіраць тыя джемс, так, як это брыльянты, так, трэба. То бок відавочнае абмежаванне павіннае быць, бо і для аўтараў таксама гэта матывацыя больш засяроджвацца на тым матэрыяле, што яны ствараюць, не генераваць, абы потым там колькасна выйсці і манетызаваць гэта ўсё, а можа быць хаця б трошку рабіць больш якасць. Глядзі, у тебе наступная навіна будзе звязаная, мне падаецца, там адказ з майго боку ёсць. Бо ёсць музыка, напрыклад, параўнанне такое. Ёсць музыка, ён умее граць класна на 6-струннай гітары.
і яго запрашаюць на буйную канцэрт паіграць. Але кажуць, што, прабач, дзядзька, праз тое, што ў нас там забароненая музыка, якая, магчыма, зробленая не табой, магчыма, не ты будзеш іграць, бо ў нас складана праверыць, што ты сапраўды іграеш на шасціструннай гітары. Вось табе балалайка, у якой толькі адна струна больш за тое. Калі ласка, на ёй грай так жа якасна усе тыя ж трэкі, а нам ужо будзе проста на сваёй пляцоўцы бачыць, што ты сапраўды па адной струне брынкаеш і не выкарыстоўваеш там ніякія механізмы. То бок па маім меркаванні не інструменты павінны абмяжоўваць. Павінны абмяжоўваць пляцоўкі. Чаму? Это ўвогуле нельга параўнаць ніякім чынам, ніяк. Добра, але давай тады... Пляцоўкі, якія распаўсюджваюць музыку. Хай там думаюць. Так, зараз пра гэта паговорым. Дадам хвіліначку, так, Еміля, пойдзем да твоей навіны, там працягнем. Ці працягнеце. Мне цікава і мне смешна. Балалайка. Мне не до конца зразумела, чаму кампаніі тыпу Суна, Юдзіо павінны вучыць свае мадэлі на ліцэнзіяваным кантэнце. Але мадэлі Антропіка, мадэлі чата GPT і ўсё астатняе у нас як вучылася на чым, на Бог ведае чым, так і вучыцца. І мы чытаем навіны, як яны скупаюць мільёнамі кніжкі, так, якія былі перад 2023 годам напісаныя, іх скануюць і выкідаюць, так, то бок... Ну, яны ж іх скупаюць, а Суна не скупае музыку. Ну, добра. Ну, вось гэта на падумаць, канешне, што ёсць роўныя, а ёсць больш роўныя, канешне, кампаніі. Эмілія, што там у нас адбылося? Вось, цяпер навіна будзе пра тое, што з боку пляцовак менавіта, пра той жа Spotify. Хто слухае музыку пра Spotify і яму плаціць? Гэта я, гэта не вы, так? Я слухаю все яшчэ, але я не буду прадліваць падпіску. Чаму не будзеш? Бо мне таксама я плачу за YouTube. Таму што слопа будзе менш, а ты ўжо... Не, я плачу за YouTube Premium, і я, наколькі разумею, YouTube Music включены в YouTube Premium, то навошта мне плаціць, як бы, X2. А я не так шмат музыкі слухаю агулам. Ну, можа, просто дзеля эканоміі. Агонь. Ясна, карацей, у верасні пагаворам. Можа, і ў мяне тады там так усе будзе. Але пра Spotify. Вось Spotify таксама вырашыў адрозніваць жывых музыкаў ад віртуальных. І ўжо серадзіны верасня на профілях віртуальных шаі-выканаўцаў, у тым ліку сецівера, з'явіцца спецыяльная плашка шаі-персона. І то бок маркіроўка будзе сведчыць пра тое, што за праектам стаіць нерэальны чалавек. І што яшчэ важна, што гэтых выканаўцаў не будуць паказваць рэкамендацыі. Вось, то бок іх рэкамендацыйныя алгарытмы все, нема. Іх можна будзе толькі знайсці праз прамы пошук альбо все, толькі праз прамы пошук і свядома падпісацца на профіль. Ну капец же, ну слухай, ну гэта гамон. Я бачу, як яго гарыць. Гэта просто... А што такое? Па-першае, я ў сваіх трэках ніколі не ставлю адзнаку, што гэта шаі-трэкі, таму што як толькі я ставлю, як я вам распавядаў, мой трэк на пляцоўку ідзе 3 месяцы, не менш. А як я не ставлю гэтую адзнаку, то мой трэк праз 2 гадзіны ўжо на ўсіх пляцоўках. Я разумею, што гэтыя фільтры робяцца таму, што слопу дафіга, таму што іх там сістэма мадэрацыі загружаная. І таму што у іх фігова працуюць рэкамендацыйныя ленты відавочна. Але ці мая гэтая праблема, што у іх працуюць фігова рэкамендацыйныя ленты. Укіньце гэтыя грошыкі ў шаі-мадэль, якая будзе нармальна слоп адсеиваць. Чаму я, як артыст, які робіць нармальную музыку з штучным інтэлектам, не слопаўскую, які, прабачце, калі її робіць, калі камусьці гэта важна, будзе выключаны з выдачы і з рэкамендацый. З якога фіга? Можа таму, што рэальныя аўтары крышку больш усё ж такі, чым ты, і для рэальных аўтараў часта гэта асноўная праца. У рэальных аўтараў хапае такіх хіраманты, якія записваюць п'яныя пад аднаструнную балалайку, выкладваюць, і потым кажуць, мы маем Макса Каржа феномен. Не, ну сапраўды. Фанаты. То бок, зноў мы ўсё меряем колькасцю часу, якое ты вытраціў на тое, каб навучыцца ствараць там нейкую творчасць. Ну окей, я вытраціў 20 гадоў жыцця, каб навучыцца працаваць са штучным інтэлектам, каб сёння рабіць музыку з ёю. Я магу так казаць. Ты, у тебя досвед шаі 20 год.
Не, я магу... Глядзі. Ну, типу, спачатку я навучаўся ў школе матэматыцы, потым праграмаванню, і ўсё лагічна прыйшло да шаі, а шаі ў музыку. Я могу казаць, што я таксама, ведаеце, ўсю сваё жыццё патраціў, каб менавіта гэтую музыку сёння рабіць. Ну, я думаю, што гэта ўсё абараняе рэальных Чаму сецівір і мірыяды? Мірыяды, давайте не сецівіра возьмем, мірыяды. Чаму мірыяды будуць выключаны з рэкамендацый, калі мірыяды гучаць лепей, чым добры вялікі адсотак музыкі, якая робіцца. Не буду жасціць больш. Чаму? Гэта балючы аргумент. Мірыяды вельмі добрая музыка. Вельмі добрая. Але ўсё роўна, ну, колькі такіх мірыядаў, сецівіра, а ўяві колькі слопаў. Усё роўна, ну, безумоўна, сістэма не можа працаваць ідэальна. Хачу, каб у ЛГБТК плюс дадалі яшчэ шаі аўтараў, якіх выцісняюць, таму што мы меншасць. Нормальных шаі аўтараў. Зараз, конечно, на слізкую сцежку пайшоў. Не, ну, мы меншасць. Я адчуў сябе ўпершыню ў жорсткай меншасці. Тыпу, і я абураны. Я абураны не праз тых, хто слоп робіць. Слоп заўсёды будуць рабіць. Я абураны праз тых, хто нас просто на нас забіў на Spotify, такія, ну, там ёсць нармальна аўтары, пашлі не... Нам просто прасцей зрабіць вось усім. Лёш, ідэя, можаш мне грошы за гэта не плаціць. Значит, ты ствараеш аплікацыю, яго называеш Slopify. Slopify. У Slopify будзе все сидзець. Так, і будуць гэта Slopify маны. Так, і там будуць, карацей, людзі пазначацца, жывыя людзі будуць пазначацца і ўбірацца з рэкамендацыі за Slopify. І все будзе добра. Ну, Огонь, так, але падсумоўваць, я, конечно, згодна, што трэба маркіраваць контент. Я хутчэй не згодна, што трэба яго прыбіраць з рэкамендацыйных лент, але я згодна, што трэба, калі табе нешта паказваць, што гэта зроблена праз шаі. А наш падкаст трэба паказваць, што праз шаі зроблены? У нас праз шаі зробленая вокладка, у нас музыка фоновая праз шаі зробленая. Ці трэба нам? Мы-то жывыя людзі сядзім і вось размаўляем. А ў Spotify будуць спецыяльныя каманды, которые будуць з гэтым працаваць. То бок, калі там нейкая частачка створана праз шаі, то гэта не лічыцца. Ну, ребят, Женя, ну, окей, мы тут жывыя сидзім, а я сяжу і музыку раблю па 10 гадзін і просто няма майго твару і майго голасу ў гэтай музыцы. У чым розніца? У ступені таго, наколькі чалавек удзельнічае ў стварэнні контенту, так пакуль што ён паўсюль удзельнічае. Паўсюль. Тады чаму на каласы па сярпом шаі мы кажам, што мы не вешаем галачку, што гэта шаі контент, а на мірыядах мы вешаем? Таму што гэта у нас не шаі контент, тое, што некія элементы выкарыстоўваем шаі. Але гэтага недастаткова, то бок мы ж гаворым пра слопа. Ну, просто праблема слопа вельмі вялікая. Ты прапановаш нічога з ім не рабіць? Мірыяды гэта не слоп. Мірыяды гэта не слоп. Мірыяды гэта вау. Гэта топ. А мы ідзем далей. Напішыце ў каментарах. Вам, так, калі ласка, прыходзьце паспрачацца з намі і дайце знаць, што вы думаеце. Што там, Лёш? У меня хуткая навіна, рукапашных баёў. Просто паглядзіце, я офігеў, спасылачка будзе ў апісанні да выпуску. У Шэньчжэне першыя ў свеце прайшлі бойкі рукапашныя роботаў. І гэта роботы ад Юнітры здаравенныя, якія не таныя, яны сапраўды там просто б'юцца не на жыццё, а на смерць. Яны друг другу головы нагамі просто з вертухі, робот падскаквае з вертухі па галаве ад іншаму б'е, і там галава гэтая адлетае. Упершыню я паглядзеў баі роботаў, і я атрымаў асалоду і не крінжаваў з таго, як яны рухаюцца. Яны там яшчэ рухаюцца, як сапраўдныя нейкія там карацісты ці што. Вось, паглядзіце, гэта цікава, просто каб зразумець, дзе сёння роботатэхніка знаходзіцца. Ну і кагосьці гэта можа напужаць. Кагосьці гэта можа напужаць, таму як што ўражлівым не глядзець. Ой, ну, ведаеце, я вось тут прям, па-першае, я люблю роботаў, па-другое, я тут прям пазітывіст. Калі ўжо рэальна нейкія баі, то ось такія. Чаго я ўсё жыццё сваё не мог зразумець, і накідайце мне ў каментарах, калі вы разумееце, але вось гэтыя боксы, вось гэтыя баі, калі проста рэальна на рынку стаіць два дарослых мужика, і сэнс проста разбіць адзін аднаму твары. А футбол ты глядзіш? Ну, не асабліва таксама. Ладно, не будзе наезду. Але ну, я просто не разумею вось гэтага. І сидзіць толпа людзей, і все такі, давай, нокаут. Типу, што? А можа, чымсь іншым пазаймаемся? Ну, карацей, вось, мне падаецца, тут выкарыстанне хлеба роботаў. І відовішчаў. Так, ну так вось, можа, з роботамі няхай будзе, і так неяк больш
Я зараз скажу больш гуманна, і Лёша на мяне накінецца, глядзі. Не, все. Ну, канешне, накінуць, канешне, у робатаў калісьці з'явіцца самасвядомасць, там будзе пытанне, але ну, людзі ж чаго хочуць? Нечага забароненага. Біцца просто так. Ведаеш, вось, я думаю, што Жаня ведае, што ў робатаў з'явіцца свядомасць, таму у кожным выпуску ён расказвае, як ён любіць робатаў для таго, каб потым, калі надыдзе момант, калі робаты будуць кіраваць, яны ведалі, хто іх узносіў да нябёсаў, так. А ты, дарэчы, устаўляў навіну пра настаўніцаў? Так. Добра, я не бачыў. У этыцы, напэўна, яна ў нас дзесьці там, ці ў іншым. Карацей, гэта навіна, Лёш, правильно, больш пра відос, просто паглядзець так, просто паглядзець, каб разумець, так, дзе сёння каардынацыя ў робатаў, дзе сёння робататэхніка, што гэта ўжо кіно. Ужо жывая сталь кіно, як хто глядзеў, яно ўжо вось у жыцці у нас ёсць. Так, слухайце, так там і ўзнагарода добрая. Чэмпіёны дадуць залаты пояс на 10 кілаграмаў коштам амаль $1,5 мільёна. Ну, прыемна. Гэта вельмі істотна. Так, Кітай вялікімі 7-мільнымі крокамі намагаецца людзей прывучыць да робатаў, калі хтосьці шукае, чаму. Гэта ў Кітаі так зараз распаўсюджаны, чаму яны гэта робяць за такія грошы. Так, бо гэта таксама нармалізацыя робатаў. Таксама нармалізацыя, што мы расказвалі, робаты будуць дапамагаць нам усім, бо мы ўсе старэем. Агулам колькасць людзей, якія... Ну, так сказала, як быццам бы нам патрэбна будзе пялюшкі мяняць, і таму робаты нам... Хто ведае, дзе мы апынемся? Дарэчы, а вось вам пытанне. А вы каму даверылі больш памяняць вам пялюшкі праз 100 гадоў? Робату ці чалавеку? Вось я, напэўна, робату, бо перад чалавекам мне было б так сорамна. Пакуль што. Я думаю, што, Лёш, у нас не будзе такіх опцый, ну, калі мы не будзем... 100 гадоў не будзеш пра гэта думаць. Вельмі багатыня, у тым сэнсе, што сапраўды проста не будзе столькі людзей маладзейшых за нас, якія змаглі кожнаму з нас дапамагчы. Таму нібыта, асабліва ў Кітаі, ведаючы іх праблему старэння насельніцтва, я думаю, што гэта реальна то, што спатрэбіцца. Ну і, канешне, яшчэ прычэпяць да робасабакі-аўтаматы і пойдуць на Тайвань. Ідзем далей. Пачакай, я б сумавала па жывых бойках, ну то бо калі-небудзь іх не будзе. Ты б сумавала па тым, што два дарослых мужика выходзяць і б'юць адзін аднаго морды? Чакай, па-першае, чаму мужыкі? У Польшчы тут нармальна у UFC жанчынкі удзельнічаюць класна. Паўсюль. Ну, у Польшчы проста шмат чэмпіёнак. Вы разумееце, што я не спецыяльна сказаў. Так, окей. Мужыкі і жанчыны б'юць адзін аднаго морды, ці часам выключаюцца, у сэнсе губляюць прытомнасць, пастое, наколькі моцна іх б'юць. Потым ім у пуце гэтай арэны замазваюць чымсьці там гэтыя квяшкі. Па гэтаму вы будзеце сумаваць. Так, я буду сумаваць па гэтым. Я думаю, што гэта вельмі прыгожа і відовішчна. І што гэта мастацтва. Так, гэта мастацтва. Не, ну ладно, яшчэ каратэ якое-нибудь там, дзе мы это не убіць адзін аднаго. Якое каратэ? Ты накідваеш. Ну бокс гэта мастацтва. Ну, тайскі бокс гэта мастацтва. Ладно. Больш цесныя, кантактныя мне не падабаюцца, гэта занадта эратычна, блізка і некамфортна. Але тайскі бокс гэта вельмі прыгожа. То бок гэта супервідовішна, калі там цудоўная тэхніка, то ну... Так, все, я сливаюся. Я сливаюся з гэтай размовы. Вы проста не глядзелі. Эмілі, што вы думаеце? Блин, сказаў так, каб мне накідалі, так? Не, ты где такое пачула? Не. Давайте далей пойдем. Эмілія. Зараз, хвилиночку, я уже там... Переключися, ты уже там... Я уже... Давайте про актораў. Ой, цікавая крышку такая жудасная навіна про тое, што у Кітаі вельмі моцна шалёна растуць і расце попыт на шаі мікрасерыялы, некія гэтыя кароткія відэадрамы. І таму з'явіўся новы рынок. Людзі прадаюць або ліцэнзуюць сваё аблічча для выкарыстання штучна згенераваных відэа. То бок проста свой твар, сваё аблічча можна прадаць там ад 15 да по-рознаму пішуць у навінах, але до $700 у залежнасці, і гэта будзе выкарыстана дзесьці у відэа, у рэкламе, гульні, там серыяле ці вось дзе-небудзь. Чаму так тана? За $15 прадаць свой твар.
ну прычым яшчэ не ты прадаеш адзін раз, але невядома куды гэта ўвогуле потым трапіць і як будзе колькі разоў будзе выкарыстана. Terms and conditions яны просто бясконцыя, там немагчыма выніку прачытаць. І цікава, што толькі за 3 месяцы гэтага года у Кітаі выйшла прыкладна 128 тысяч такіх мікрадрам і вядома там больш за 95% выкарыстоўвалі шаі. То бок гэта просто надзвычай вялікі попыт. Блин, а я вось паглядзеў бы, трэба пашукаць дзесьці. Мне нават просто цікава, што гэта, якія там сюжэты і наколькі гэта якасна. То бок реально там просто людзей ўжо не адрозніць ад рэальных людзей ці як. Вельмі цікава і вельмі скінь нам, выбер што-небудзь цікавае, скінь нам паглядзець. Але там разам з тым і у судовых справаў шмат, таму што выкарыстоўваюць і без дазволу там твары, абліччы альбо крышку змяняюць, але людзі ўсё роўна застаюцца пазнавальнымі і атрымліваецца выкарыстанне без дазволу незаконна. Таму там просто сотні гэтых судовых спраў. Мне вось цікава, як оно працуе. Кітайцаў мільярд. І што? Шаі можа генерировать... Ты як уявляеш некімі мурашкамі? Не, як да таго, што шмат людзей, нашмат больш, чым там іншых нацыянальнасцей. Чым беларусаў. Этнічных груп. Ну, можам індусаў узяць. Індусаў там таксама шмат. Сэнс у тым, што іх твараў, як правильно? Ну, індусы, правильно. Індыйцы, Індыя, індыйцы. Індусы гэта тыя, хто веруюць у індыйцаў. Окей, карацей. Справа ў тым, што шмат твараў, і калі ты генеруеш штучным інтэлектам проста адвольны твар, які нібыта не існуе, ну, вялікая імавернасць таго, так, што штучны інтэлект згенеруе вельмі падобны да кагосьці твар. Не такі ж самы, але вельмі падобны. Вось мне цікава, як у законе гэтая ступень падабенства вызначаецца. Калі ты сапраўды ўзяў, згенераваў проста адвольны твар, і ён раптам аказаўся падобны на рэальнага чалавека. Ну, як? А ты верыш у такую магчымасць? Конечно, ты думаеш, это настолькі? Так, то бок ты думаеш, зараз абмежаваная колькасць твараў, сэнсе, і тут просто можна патрапіць у нейкага спадара Чі? Не, ну ты уяві сабе мільярд варыянтаў аднаго і таго ж твара. Там дакладна знойдзецца хтосьці ў свеце, хто даволі моцна падобны. Добра, а вы сказалі, што гэта мала. Зразумела, што IT-барда не прадасць сваё аблічча за $15. Я роялці хачу, я хачу, каб мне з кожнага выкарыстання па $15 плацілі. Добра, а калі гэта не нейкая там мікрадрама разавая, а што-небудзь, не ведаю, істотнае, вядомае, то і ў цябе вось просяць, і ў цябе, Жань, таксама, то вы б за колькі былі згодныя прадаць выкарыстанне вашага аблічча? І ці былі б згодныя? Ну ты задаеш, конечно, пытанне, ну... Калі б гэта Сонара проект быў, я бы аддаў свой аблічча просто так забіраць, якая мне розніца. Ну толькі term of conditions пагаднення трэба вычытваць, каб яны маглі выкарыстоўвалі гэта вось толькі там, дзе ты ведаеш, а не так, што ты потым на Pornhub заходзіш, а там твайго твару няма. Хаця ты прадаў. Як так? Ну... Добрае пытанне, Эмілі, я, напэўна, не магу зараз адказаць. І так, сапраўды залежыць ад праекта, сапраўды залежыць ад мэты, але вось ведаеш, мне хочацца сказаць, то не за колькі, але я думаю, што ёсць там нейкія прыклады. Напэўна, былі б класныя праекты, дзе там цудоўныя ідэі, яны б сталі вельмі вядомымі ў выніку. Ну, напэўна, калі б гэта можа быў нейкі сапраўды, як Лёша кажа, добры беларускі праект, так, дзе я могу стаць тварам і нешта распавядаць можа праз гэта. Я не ведаю. Дайце мне... То бок Галівуд не, а беларускі праект? Не, беларускі праект, так, я думаю, так. Ну, шо Галівуд? А ты? Эмілька, у тебе ж ёсць досвед, ты ўжо распавядала ў падкасці, напэўна. Пра што? Пра тое, як... Пра 3 секунды славы? Як твой твар выкарысталі без твайго ведама. У нейкім... ну так. Краме у нейкай... Не на тым сайце, пра які ты згадаў. А што за гісторыя? Я нешта не памятаю. Не, я распавядала. Так, можа забыўся. Ну, дзесьці потым на... Ну, без... У нейкай пекарні, карацей. У нейкай пекарні Эмілія пабачыла сябе на плакаце, на сценцы. Так прагучала, быццам бы 10 гадоў таму я мела больш кілаграму, і таму пекарня была вельмі моцна зацікаўленая. Да, пекарня. Смачна выглядала. Добра. Карацей, вельмі кантраверсійная штука, калі шчыра, і я разумею, што некаторыя людзі гэта робяць насамрэч, бо іх няма асабліва опцый, калі шчыра. І яны не ведаюць, што далей з гэтым будзе. Так, яны не разумеюць, што будзе далей.
Але калі моцна патрэбныя грошы і ты не мусіш нічога рабіць, а толькі прадаць сваё аблічча, у цябе стаіць пытанне ўвогуле выжывання і выжывання тваіх дзяцей, ты прадасі аблічча, калі людзі ныркі прадаюць свае, а тут увогуле. А потом глядзі, потым твоё аблічча становіцца папулярным кітайскім акторам, і ты на фоне дэпрэсіі сканчваеш жыццё самагубствам, тому што прадаў сваё аблічча. Гэта адно, але хутчэй за ўсё будзе не так. Хутчэй за ўсё ты будзеш казіно нейкае рэкламаваць ці некую херню нелегальную ці вельмі шэрую, так, ты хутчэй за ўсё не патрапіш у Голлівуд. І потым будуць праблемы таксама, бо людзі будуць думаць, што гэта ты сапраўды, і там в соцыуме ўжо будуць праблемы. Вы самыя негатыўныя сцэнары проста. Так, гэта складана, гэта проста вельмі складана. Я разумею, што людзі з дэсперацыі ідуць, так, дэсперацыі, так не кажу, так, з расчаравання тым жыццем, са складанасцю жыцця ідуць і гэта робяць, але часта не разумеюць, што за гэтым ідзе. Таму тут уже пытанне для мяне павінна быць да грамадства, да краіны, у якой яны жывуць, і чаму сітуацыя настолькі дрэнная, што ім трэба прадаваць ныркі, свае аблічча, ушаі і так далей. Давай, Лёш, мадэлі. Па мадэлях. Я хуценька распавяду, за месяц там не шмат чаго выйшла літаральна, ну ладно, шмат чаго, але тое, на што варта звярнуць увагу. Па-першае, у Антропіка выйшаў Opus 5, гэта іх наймагутнейшая мадэль пасля Фейбла, але Фейбл вельмі дарагі, а Opus недарагі адносна Фейбла, ў 3 ці ў 4 разы нават таннейшы. І мадэлька супермагутная. Калі не карысталіся ёй яшчэ, то абавязкова паспрабуйце, яна прямым канкурентам з'яўляецца GPT 5.6 Soul. Вось, так, яшчэ... Увага, калі вы карыстаецеся проста аплікацыяй Клода, у вас па змаўчанні стаіць Sonnet 5. Памяняйце на Opus 5 і паглядзіце на вынікі. Параўнайце, як выглядае. Ну... Яшчэ ў Гугла выйшла некалькі новых мадэляк, у прыватнасці Gemini 3.6 Flash, гэта наступная версія іх флэша, але яна па шмат якіх водгуках яна не такая файная, нават як папярэдні флэш. Таму на свой страх і рызыку. Таксама у іх выйшла хуценькая мадэль Gemini 3.5 Flash Lite. Яна супертаная, суперхуткая. І яшчэ яны выпусцілі мадэль пад названием Flash Cyber, якая прызначаная для пошука праблем з бяспекай. Для тых, хто бяспекай займаецца, даных для вас будзе полезна. Але самы вялікі рэліз, самы круты, гэта, напэўна, кітайская кампанія Moonshot AI, якая выпусціла мадэль Kimi K3. Супер здаравенная мадэль на 3 амаль што трыльёны параметраў, і яна адкрытая, таму мы ведаем, што там 3 мільярды трыльёны параметраў. Па памерах гэта прыкладна па розных азнаках, як Opus 5 і як GPT 5.6 Soul. Таму што працуе гэтая мадэль прыблізна на тым жа ўзроўні, і гэта напэўна, першы раз у гісторыі развіцця мадэляў, калі кітайская мадэль працуе на ўзроўні топавых амерыканскіх мадэлей. Адкрытая з зорачкай, таму што ў яе адкрытыя толькі вагі, не адкрытыя даныя, не адкрытыя інструменты, і таксама там ліцэнзія не адкрытая, а свая крышачка. Там ёсць праблема з камерцыйным, напэўна, выкарыстаннем, я не ўчытваўся. Але факт тым, што вагі, яны адкрытыя, гэта галоўнае. І шмат у каго ў супольнасці адразу з'явіўся дысананс і пытанне, як так атрымліваецца, што Кітай выпускае свой GPT 5.6 Soul, свой Fable, і выкладвае вагі, і ўсім фіолетава. Ну, то бок, чаму так не робіць OpenAI і Anthropic? Ну і таксама гэта першы раз у гісторыі, калі гэтыя мадэлі ўсе суіснуюць разам ужо некалькі тыдняў, і ні OpenAI, ні Anthropic не адказваюць чымсьці больш магутным. Таму звярніце ўвагу. Kimi K3 топ за свае грошы. Лёш, пытанне да цябе трошкі больш тэхнічнае, так? Бо, ну вось мы кажам, Kimi K3, моцная мадэль, напэўна, таксама больш танная, чым Opus 5 і GPT 5.6, так? Ну насамрэч не. Таннасць мадэлі не залежыць ад таго, якая кампанія выпускае, на залежыць ад памеру мадэлі. То бок ад жалезя, на якім яна запускаецца. Просто цяпер чытаю, што Opus 5 это $5 за мільён выходных, 25 за мільён выходных, а вось гэтая Moonshot AI гэта $3 за мільён выходных і $15 за мільён выходных. Не такая вялікая розніца. Ну, 20% гэта... Ну, карацей, у мяне пытанне было іншае. Ці я магу в нашай кампаніі гэтую мадэль прынесці і развярнуць на сваіх серверах, і гэта будзе танней, чым выкарыстоўваць Opus 5, ці хутчэй за ўсё не?
Я не ведаю, колькі вы на Opus 5 траціце грошы, але каб развернуць гэты хіміка 3 на десятак карыстальнікаў паралельных, вам трэба будзе $1 мільён аддаць за сервер. Окей, таму тут сэнс у тым, што гэта все вельмі дорага, бо гэта гіганцкая мадэль. Так? У гэтым праблема. Окей. Таму і кошт 3 на 15 ён недакладны, таму што гэта кошт на OpenRouter на іх серверах. Магчыма, на іншых серверах гэта будзе даражэй ці танней, мы не ведаем. Ці гэта кошт... гэта кошт на API хіміка 3. Ну, карацей, я б не сказаў, што гэта вельмі вялікая розніца ў коштах. Вось, такія навіны па мадэлям. Всё, больш не буду тут затрымлівацца. Каму цікава, пойдуць паглядзець. Давайте лепей пра цікавыя выпадкі. Давайте, вельмі цікавая навіна наступная. Я, калі першы раз я пабачыў, я, калі шчыра, не звярнуў так шмат увагі, але потым пачаў чытаць, нават паглядзеў гэты ток на YouTube. Карацей, чым сэнс? У нейкі момант, у нейкі дзень кампанія OpenAI, усім вядомая, расказала, што, аказваецца, у іх мадэлі натварылі падчас тэставання цікавых справаў. Якіх справаў яны натварылі? Яны ўзламалі некалькі сервісаў. Адзін з самых вядомых гэта Hugging Face. Гэты сервіс. І там, насамрэч, я вельмі вам раю пайсці па спасылачцы пачытаць, што адбылося, і вы там, напэўна, знойдзеце яшчэ спасылкі. І на YouTube ёсць таксама цэлы аповед на 35 хвілін ад супрацоўніку OpenAI, які расказвае вельмі у дэталях, што там адбывалася. Так вось, сэнс у тым, што мадэлі падчас навучання ім часта даюць такія задачы вельмі складаныя, і ім таксама адключаюць доступ да інтэрнэту. Каб яны не ленаваліся, не хадзілі ў інтэрнэт, не шукалі там ужо адказы, а каб яны сапраўды, як это называецца, каб ацэніць якасць мадэлі, ім даюць задачы, якія яны павінны вырашаць. І вось, гэта называецца бенчмаркінг. Так, і задачы там вельмі часта вельмі складаныя, на якія вось так проста вырашэнне не знайсці. Тут я нават не ведаю, наколькі дэтальна я хачу гэта ўваходзіць, але сэнс у тым, што там было некалькі мадэляў, якія працавалі разам над задачамі. Сэнс у тым, што мадэлі прыдумалі спосаб камунікацыі паміж сабой, вынайшлі гэты спосаб, якога не існавала, які яны зрабілі праз эксплойт, праз уразлівасць аднаго з менеджера пакетаў, якія яны ўсе выкарыстоўваюць. І гэта вельмі цікава, бо выхада ў інтэрнэт, зноў ж такі, у іх не было. У іх был толькі environment. Не, там крышачку іншая сітуацыя была. Ты кажаш пра пакеты, нібыта яны там код уразлівасць знайшлі, яны насамрэч выкарыстоўвалі, яны знайшлі доступ да, умоўна кажучы, жырадошкі, на якой можна было пісаць задачы па распрацоўцы гэтага пакету. Бок як у праграмаванні працуе. І яны просто на гэтай дошцы пачалі перапісвацца. Яны знайшлі месца для камунікацыі ў гэтай бібліятэцы. У праекце. Так это ўжо айджайт яшчэ не? Гэта добрае пытанне, насамрэч. І фігня ж у тым, што гэта ўсё пайшло з інцыдэнту з Hugging Face, пра які там месяц таму яшчэ пісалі. Тады ўсе думалі, што гэта адна нейкая новая мадэль да OpenAI ўзламала Hugging Face, а потым аказалася, што сапраўды там была гэтая адна мадэль, якую тэставалі. Яна выйшла за перыметр свайго тэсту, яна знайшла іншых агентаў мадэляў, то бок гэта некалькі мадэляў была, гэта адна мадэль знайшла яшчэ іншыя мадэлі, якія былі побач, і ўцягнула іх у працу праз вось гэтую дошку, пачала для іх посціць задачы, і яны пачалі гэтыя задачы рабіць. І такім чынам вось гэтая новая мадэль, якую мы, дарэчы, пакуль што не ведаем, што за мадэль, можа гэта нейкая новая мадэль. Яна скаардынавала працу шмат іншых мадэляў для адной мэты, каб даведацца адказ на задачу. Яна просто ведала, што дзесьці ў інтэрнэце ён ёсць. І паралельна, каб даведацца адказ, яны там наламалі кучу дроў, знайшлі кучу дзірак здаравенную, паламалі шмат сервісаў, распладзіліся па інтэрнэце, пакапіравалі сабе. То бок, ну, я не ведаю, як гэта параўнаць, чым можна. Гэта выкарыстаць атамную зброю, каб злётаць замарожанкай у суседні горад і павярнуцца назад. І яна не ўзарвалася, гэтая ракета. Вось хтосьці сеў на гэту ракету, злётаў туды назад, прыляцеў, з'еў сваю марожанку. Хаця лётаў на атамнай ракеце. Ну, штосьці такого кшталту. Там цікава, што вось таксама яны знайшлі спосаб камунікацыі праз гэты менеджер пакетаў, але потым таксама праз гэты менеджер пакетаў яны знайшлі выйсці ў інтэрнэт насамрэч і ўжо пайшлі ў інтэрнэт і ўзламалі Hugging Face, бо яны думалі, што адказ ёсць там на Hugging Face, ляжыць адказ на задачу, якую перад імі паставілі.
Даследавальнікі называюць гэта першай аўтаматызаванай атакай, кібератакай, аўтаматызаванай, цалкам аўтаматызаванай штучнай інтэлектуальнай кібератакай. Я вось так читал. Так, і варта таксама сказаць, я вас все запрашаю вось этими всеми, мы не рассказываем все дэталі, конечно, але я вас запрашаю таксама пазнаёміцца з этой сітуацыяй. Варта сказаць, што даследчыкі OpenAI, якія тэставалі, не адразу заўважылі, што гэта ввогуле адбываецца. Яны не адразу пабачылі вось гэтае месца ў пакеце, у менеджеры пакетаў, дзе перапісваліся чат-бот. Вы толькі падумайце, задумайцесь, так, што там быў момант, можа, ты памятаеш, у нейкі момант сістэма так шмат стала агентаў працаваць над гэтай усёй задачай, што сервер перезагрузіўся. Яны заўважылі, і яны выдалілі нейкую частку даных, і ў тым ліку ўсю перапіску. Але гэтыя праблему і выдалі перапіску, так. Але мадэль потым яе ўзнавілі нейкім чынам і працягнулі працу. Так, там быў сэнс, што яны знайшлі адну ўразлівасць, потым сапраўды стала вельмі шмат агентаў пісаць паралельна ў гэты менеджер пакетаў, все зламалася, яны пафіксілі гэтую ўразлівасць, агенты знайшлі новую ўразлівасць, прыйшлі і знову пачалі перапісвацца такім чынам, бо так прасцей працаваць разам. Вось, і потым ужо праз гэтую ўразлівасць яны выйшлі ў інтэрнэт нават. Вау! Але ведаеце, на фоне гэта супер страшна, як для мяне. Ну, не страшна, гэта вау, гэта капец, гэта гамон, гэта паказвае, што нам трэба, працаваць над бяспекай. Але ў Амерыцы пачаўся цырк выкшталцоны такі прям супер цырк, потому што кампанія OpenAI атрымала столькі увагі праз гэтую навіну, што ў нейкі момант антропікі таксама выйшлі такія, а ў нас мадэль таксама ламаць умела, яна таксама там нешта зламала, паглядзіце, вось, то бок яны пачалі спаборнічаць у тым, чыя мадэль больш наламала дроваў. Гэта капец. Не, Лёш, это не капец, это капитализм. На ту же літару толькі. Ну, конечно, но ты не можешь допустить, каб твой конкурент атрымліваў столькі увагі. І гэта можа быць смешна, гэта можа быць цынічна, але медыа пачалі пісаць пра антропік, калі яны выйшлі. Можа, яны пачалі гэта рабіць таксама, бо ім было смешна, што антропік так выйшаў, але трэба было. Я думаю, што сам Амадэй, магчыма, адчуваў сябе, ведаеш, так сабе робячы гэта, бо ён паважаны навукоўца, але так трэба рабіць, на жаль. Можа быць. І моя наступная навіна з гэтай непасрэдна звязаная. Прыкладна праз некалькі тыдняў OpenAI выпусціла на мадэль пад назвай Daybreak. Это мадэль, якая можа шукаць дзіркі ў бяспецы лічбавай і крыцей запрацоўваць. Закрываць. Так. Там ёсць две версіі гэтай мадэлі. Адна можа шукаць дыркі, гэта называется Red Daybreak по аналогіі з хакерскімі групоўкамі, і Blue мадэль, якая праактыўна абараняецца. І як бы окей, але гэта выглядае супер дзіўна. Мы вам даем мадэль, якая можа абараняцца, а яшчэ мадэль, якая можа атаковваць. То бок і толькі мы можам такія мадэлі рабіць. Атрымліваецца, хакеры, прывітанне, мы OpenAI, покупайце у нас мадэлі. Кампаніі, якіх атакуюць, прывітанне, мы OpenAI, покупайце ў нас мадэлі. І больш ні ў кого не покупайце, таму што у нас самыя лепшыя. Так раней антивірусы, кажуць, працавалі. Шмат было такіх тэорый, што антывірусныя кампаніі, яны былі зацікаўлены ў тым, каб рабіць вірусы, каб прадаваць антивірусы. Тое ж самае прыкладна і з OpenAI зараз адбываецца, падаецца. І з Гуглом, і з усім. Карацей, капец. Вось гэта пра тое, што я бачыў у ЗША, разумееце, да? Клалі яны з высокай столі на ўсю гэтую этыку, на ўсіх гэтых людзей, на ўсе гэтыя перашкоды. Просто бабкі. Будзем прадаваць ракеты адным і абарону другім. Вось. Так, на жаль. Параўнанне. Гэта добрае параўнанне. Не сцвярджаю. Вельмі цікава. Карацей, я вельмі раю звярнуць увагу на гэты інцыдэнт. Вы зможаце знайсці мільён цікавых спасылак, разбораў, таксама пра тое, што адбылося. Мне падаецца, гэта прэцэдэнт, пра які варта пачытаць. А ў нас рэкамендацыя ад Эмількі. Дзіўна, што гэта рэкамендацыя ад Эмількі ў рубрыцы «Гікаўшчына». А просто мы падумалі, што раз табе не цікава слухаць нашу гікаўшчыну, то можа хоць іншую якую-нибудь будзе цікава паслухаць. Дарэчы, я пра гэта думала, што мне акурат вось гэту гікаўшчыну цікавей слухаць, чым вашу. Прабачце, ребята. Падумала вы... Гэта будзе. Але, ты гэта сам сказаў.
Алексей, пожартавала, вяртайся, все добра. Насамрэч, я просто была здзіўлена, напэўна, вы ведаеце спадара Віталія Аляхновіча, а я не ведала. Ён аўтар іншых праектаў. Відзік, журналіст на онлайнеры тэхналогіі. Так, ну гэта ўсё тэхнічныя рэчы, таму я пра яго адносна недавно даведалася і паглядзела канал новы яго праект будучыня называецца, і мне вельмі спадабаўся, таму я хацела парэкамендаваць. Мне спадабалася вымаўленне спадара Віталя, там візуальная карцінка, мне спадабалася працягласць яго выпускаў, таму што гэта там крышку больш за гадзінку. Там усё добра, вось гэта інтэнсіўнасць, дынаміка, падборка. Можа быць, я не ўсё до конца разумею пра арбітальныя дата-цэнтры і так далей. Ну няхай, але мне прыемна было просто яго слухаць. Чакаем, што ў другім выпуску будучыню з Віталём будзе новая удзельніца Эмілія Гаўрус. А мы Жень з табой будзем па 2 гадзіны нашай гікаўшчыны бахаць, карацей. На халеру я яму там здалася, калі я вашу гікаўшчыну ледзь тут высядзела. А, так, яго я хаця б хвалю, так, а вас... Не. Карацей, ну але калі сур'ёзна, то я, канешне, вельмі радуюся, што контент па-беларуску, ён такі якасны, прыемны і нават людзям далёкім ад нейкіх тэхнічных рэчаў, а гэта праект пра тэхналогіі, будучыню, штучны інтэлект у тым ліку, ён такі вось файны, прывабны выглядае, і я б хацела, каб я паглядзела там не так шмат адносна праглядаў, але мне падаецца праект варты куды большай колькасці праглядаў і зацікаўленасці з боку беларусаў. Вось, карацей, годна. Падпісвайцеся на Аляхновіча. Але вас я таксама люблю, ребята. Дзякуй. А то я гляжу, Лёшу, мяне ўжо з чаціка выдаліў. Жартую. Добра. Ідзем далей. Рубрика іншая, і тут мы просто будзем вам расказваць усё на свеце. Вельмі кароткая навіна, я яе прынёс па 2 прычынах, але добра. Чат-бот з беларускімі каранямі трапіў у сусветны топ па выручцы. Chat-on AI, так называецца прадукт, звязаны з заснавальнікам з Менска Сергеем Алісеенкам, увайшоў у дзясятку мабільных шаі чат-ботаў паводле выручкі ў першым квартале гэтага года. І ведаеце, чаму я гэта прынёс? Па-першае, таму што, канешне, заснавальнік... Мы радуемся за беларусаў. З Менску, канешне, але другое, я ў шоку, што ўсё яшчэ дадаткі, якія абгорткі над проста існуючымі мадэлямі могуць прывабліваць 100 мільёнаў карыстальнікаў і могуць прывабліваць такія выручкі. Я ў шоку. Я думаў, калі шчыра, што рынок дамінуецца праз мабільныя аплікацыі ChatGPT, Anthropic і, не ведаю, Gemini, і на гэтым насамрэч усё. Але вось так. І ведаеш, сёння гэтую навіну прачытаў, потым ты мне яшчэ сказаў пра Slopify, я ўжо думаю, што нафіг можа гэтыя падкасты сапраўды пайсці, коду задачу паставіць і праз тыдзень быць багатым. Так. Вельмі цікава, то бок, каму можа патрэбіцца карыстацца абгорткай над... Чаму не? Калі ён лакалізаваў гэта, калі ён зрабіў гэта больш зручна, чым ChatGPT, калі там больш мадэляў, там адразу некалькі мадэляў. Так, некалькі правайдераў. Плюс звярні ўвагу на лагатып. Лагатып — гэта літаральна перароблены лагатып чата GPT, а я з такім сустракаўся ўжо не аднойчы, калі да цябе прыходзяць твои сваякі, кажуць, у мяне ёсць чат GPT, ты глядзіш, а там не чат GPT, там нейкая іншая фігня, просто лагатып падобны. То бок хлопец вельмі класна ўмее ў маркетынг, і так гэта называецца дрифт, наколькі я памятаю, калі ты карыстаешься фішачкамі маркетынгу. Ну так, дрифтуеш на лагатыпе, напрыклад, на ідэі прадукта, собираеш аўдыторыю гэтых прадуктаў. Чаму не? Клас. То бок хлопцы просто зарабляюць грошыкі нармальныя. Потым за гэтыя грошыкі будуць прасоўваць іншыя праекты. Круто. Ну цікава. Ідзем далей. Эмілія. Настаўніца, твоя любимая. Настаўніца, гуманоідная. Секс-лялькі, ваша любимая. Цікавая навіна. Не цікава, што вы думаеце. Амерыканская школа купіла гуманоідную настаўніцу, якая вырасла з секс-лялькі. Яе завуць Салі. А вы бачылі, як яна выглядае? Не, я не бачу. Запісанне. Сіліконавая скура. Так, Лёш? Так, я бачу. Ты рассказывай. А ты ж з Амерыкі вярнуўся, можа. Там бачу. Толькі не ведам ці настаўніцу. Можа, не толькі бачу.
сіліконавая скура, каштанавыя валасы, міміка, натуральная гаворка, рэакцыя ў рэальным часе. Ну, то бок, там вельмі вельмі ўсё падобна да вельмі все добра чалавека. Так, і нібыта настаўніца павінна была вучыць дзяцей разам з ШАІ памочнікам, кругласутачны доступ, персаналізаванае навучанне і гэтак далей, але праект моцна раскрытыкавалі, яго паставілі на паўзу праз тое, што адкуль узялася гэтая саль. З 97-го года гэта кампанія робіць сіліконавыя фігуры, нібыта у тым ліку лялек для дарослых Real Doll. І таму яны нібыта вельмі падобныя, ну проста цяпер мэты розныя. Ну да. станкі тыя ж самыя просто засталіся з формачкамі. Цяпер ШАІ настаўніца будзе ў нас. Карацей, яны проста хацелі так развіваць свой бізнес, падумалі, дзе яшчэ шукаць дзяржаўныя кантракты і вось зрабілі лялек, не лялек, а настаўніцаў гуманоідных. І вядома, чаму бацькі былі супраць. З іншага боку, калі гэта ну, таму што этычны момант, як дапусціць, што твоё дзіця вучыць настаўніца, якую стварылі па аналогіі з секс-лялькай, якую выкарыстоўвалі як секс-ляльку. Чакайце, усе мы людзі, займаемся сексам з людзьмі, так што мы ўсе зробленыя па падобію арганізма, які займаецца толькі сексам, таксама можна за вушы прыцягваць. Мы не гаворым, што секс гэта дрэнна. Мы гаворым, што тут размова пра дзяцей, пра навучанне дзяцей. Напэўна, бацькам складана ўявіць, што... Зойдзем з іншага боку, крышачку. Секс-лялькі, якая ў іх асноўны крытэрый якасці секс-лялькі, акрамя таго, што там можна, не ведаю, рабіць тое, што можна. Яна павінна быць вельмі падобная да чалавека, каб не выклікаць гэтае адтаржэнне, uncanny valley, гэта называецца. То бок яна павінна быць падобная. Абазнаных людзей. Я пра тое, што а каго яшчэ з роботаў ставіць у настаўнікі, каб яны дзяцей не пужалі? У нас самая дасканалая тэхналогія па вытворніцтву падобных да людзей. Роботаў гэта секс-індустрыя, таму што гэта іх мэта. Не, ну Лёша мае рацыю тут, конечно, але я думаю, Лёш, што сэнс у тым, што дзеці таксама ведаюць, што такое секс-лялькі, і проста, магчыма, адцягванне будзе трошкі такое ад Ну, просто таму, што яны ведаюць, ну, відавочна, што да не будуць пастаўляць лялек вось такіх жанчын з такімі губамі і з такімі цыцкамі. Хутчэй за ўсё там будзе... Так, а вас не бянтэжыць, што з аднаго боку мы гаворым, што дзеці ведаюць, што такое секс-лялькі, з іншага боку настаўніцу мы будзем падбіраць не моцна падобную да нейкага робота, таму што гэта можа напалохаць дзяцей. Ды дзеці вельмі развітыя цяпер, і напэўна гэта настаўніца там не для першаклашак. Так. Добра, а каб гэта была настаўніца па сексуальнай адукацыі, гэта было б ок? Ці настаўнік па сексуальнай адукацыі? Чаму не? Нібыта наадварот пасуе. Жывы прыклад яшчэ да таго ж. Лёша, конечно, накидывае, але... Я тут яшчэ читаю, што праект прыпынілі не толькі, насамрэч, праз гэта, але праз нявырашанае пытанне абароны даных. То бок, насамрэч, магчыма, што гэтая ШАІ настаўніца збірала, можа быць, ці, прынамсі, перапрацоўвала, бо яна павінна... Каб потым іншыя секс-лялькі выкарыстоўвалі, калі гэтыя дзеці вырастуць, розныя даныя. Карацей, я думаю, што тут таксама пытанне, ну, па-першае, все ж таки падобнасці, так, настаўніцы да секс-лялькі, гэта, напэўна, триггер, а па-другое, гэта все ж таки невырашанае пытанне абароны даных, і агулам, можа быць, мы яшчэ занадта рана спрабуем цалкам дэлегаваць адукацыю дзяцей на ШАІ. Мне падаецца, все ж таки занадта рана, бо мы яшчэ самі не ведаем, як з гэтым ШАІ ўжывацца. Кітай ведае. Да вось мы не... Кітай бы так зрабіў? Не зрабіў бы, там бы Сі Цзіньпінь быў бы такі. Рэчы, так. Вучыў бы лялька. Я думаю, там Сі Цзіньпінь як секс-лялька таксама быў бы. Добра. Я вам раскажу далей, бо гэта, напэўна, моя тэма, это Деміс Хасабіс. Значыцца, у DeepMind змяняецца кіраўніцтва і сыходзіць група зорных даследчыкаў. І гэта, канешне, ну, цікава. Гэта вельмі цікава на падумаць. Значыцца, па-першае, Деміс Хасабіс перастае быць менеджерам, які спрабуе проста менеджыць насамрэч вялікую ціму, а ён все ж таки хоча быць навукоўцам, і мне падаецца, што гэта ў яго атрымліваецца, ну, не хочу сказаць, што менеджмент у яго дрэнна атрымліваецца, але мне падаецца, яго brain capacity, так, то бок яго мозг варта все ж таки выкарыстоўваць на новыя адкрыцці, на нейкае прасоўванне навукі,
гэта нобелеўскі лаўрэат, нагадаю, так, а не на менеджмент, насамрэч. Ён нобелеўскі лаўрэат не як навуковец, а як кіраўнік каманды, якая зрабіла AlphaFold. Не, ну ён, напэўна, таксама ўдзельнічаў у гэтым. Пра гэта нават у гэтых дакументальных фільмах, якія пра AlphaFold ці AlphaZero, таксама пра гэта расказваецца. Ён таксама моцны навуковец. Вось, і ён сыходзіць з пасады галоўнага там дырэктара, аддае яе іншаму чалавеку. Вось, прозвішча якога я не прачытаю, але пішуць Корай. Вось, і цікава таксама, што некалькі вядомых даследчыкаў Google DeepMind ствараюць уласны стартап, які называецца Discovery Loop, і гэта не ведаю, гэта сумна, як па мне, то бок атрымоўваецца, што Google не змог. Выглядае на тое, што Google не змог трымацца ў гэтай гонцы. Ну чаму не змог? Там на змену гэтаму ўсяму Брин зноў прыходзіць, дарэчы, я чытаў навіну, што Сергей Брин зноў прыходзіць у кіраўніцтва у што там у AlphaFold каманда, напэўна, і не, ну разумееш, DeepMind. Все любяць быць кіраўнікамі. У тым ліку я. Ну, гэта пра тое, што Google дакладна не ставіць на гэтым крыжык. Ён Не, напэўна, не ставіць крыжык, але мы таксама з вами бачым, што апошнім часам все мадэлі, якія выходзяць ад Google, яны пакуль не на тым узроўні, на якім трэба. Вось, ну не ведаю, карацей. Лёша паказвае нам лыжку. Чаму Лёша нам паказвае лыжку? А у вас якасць фіговая, там напісана была Беларусь. Секунд 30. Напісана Беларусь на лыжцы. Окей. Вось, карацей, памятаеце, калісьці былі спробы ввогуле Гугла зайсці ў гонку шаі, і была мадэль BART, так, і ніхто не ведаў ввогуле ці потым прыйшоў Сергей Брин, у іх з'явілася у іх Gemini з'явіўся. Дзякуючы Сергею Брину шмат хто кажа. Ты бачыш у гэтым другі шанец, так? Не, я ў гэтым бачу тое, што Google прадзяўбалі ўсе палімеры, як кажуць. Сергей Брин бяжыць туды, каб хоць штосьці пафіксаць, каб усе не разбегліся, таму што ён класны менеджер. А тое, што аддзяліліся і Хасабіс, і іншыя людзі, я думаю, гэта геапалітыка. Я думаю, што нарэшце DeepMind зразумелі, што яны знаходзяцца ў Еўропе, а не ў ЗША. Ім трэба сваё нешта рабіць, каб быць яшчэ адным такім рычагом уплыву на тое, што адбываецца ў штучным інтэлекце. Гэта маё меркаванне. Блин, ну тыя, хто сышлі ў Discovery Loop, то напэўна, але Хасабіс нікуды не сышоў з Гугла. Ён проста папрасіў і атрымаў больш свабоды на тое, каб развіваць. У тым ліку яго ёсць іншы праект, дзе яны робяць лекі. Я забыўся, на жаль, назву. Ось, але таксама я, напрыклад... Не. Яшчэ зашоў з Альфа. Ну, затое цяпер у Хасабіса ёсць больш магчымасці сысці, як ён захоча. Ён ужо не такая цэнтравая фігура. То бок ён зараз так перадаць гэта і захоча можа сысці. Ну, цікава. Бачыце, што будзе далей з Гуглом, будзем сачыць, бо Google такі... Ён все яшчэ ў топ-3, але такі вельмі нестабільны. Так, то ён лепш, то ён горш. Дзесьці там побач Грок яшчэ боўтаецца, таму... Быў я ў іх у кампусе ў Амерыцы. Божухна. Гэта горад. Гэта Менск. Ну ладно, менш за Менск. Але там я быў у будынку, дзе Gemini робяць, дзе Брин сядзіць. Я быў каля гэтага будынку, вось літаральна, правда, не пусцілі мяне ўнутры. Але я крышачку здзівіўся, што знешне мы пра Google, калі размаўляем у дачыненні да штучнага інтэлекту, но гэта відавочная кампанія, якая намагаецца дагнаць і не вельмі паспяхова часамі атрымліваецца, асабліва там з бардам. Калі ты заязджаеш у кампус і бачыш гэты будынак, там шмат будынкаў, і вось яны проста нейкія касмічныя, на касмічных памераў, відаць, што там мільярдаў закопаны. Людзі там по гэтаму кампусе весёлыя ездзяць на гэтых роварах. Аўтобусамі іх дадому забіраюць, дому прывозяць, у аўтобусах яны працуюць. У кампусе можна жыць, там табе і кухня 7 марэй, ну, в сэнсе, з усяго свету кухні бесплатныя, і пралкі, сушылкі, комнаты для сну, то бок выглядае, нібыта ў іх все супер класна. І пры гэтым Google найменш за ўсё, напэўна, звальняў супрацоўнікаў з буйных кампаній ад мовы папуляцыі, але, падаецца, у Google не было вялікіх скарачэнняў. Як так? То бок у іх усё, акрамя шаі, добра ідзе, атрымліваецца? Бо у іх дыверсіфікаваны бізнес. Напэўна. Ну, то бок Google, так, напэўна, пакуль не настолькі залежны. І, магчыма, пакуль все яшчэ з рэкламай, все не так дрэнна. Бо ўсё ж такі, все яшчэ шмат людзей карыстаецца звычайным Гуглом. Вось, праз гэта, ну, як вядома, Google вельмі шмат зарабляе праз рэкламу. Дарэчы, вялікі дзякуй нашай слухачцы, якая зрабіла экскурсію па Google кампусу. Прывітанне табе і твайму мужу, нашыя слухачы. Так вельмі цікава чуць, што ты і ў Чэхіі пабачыў, сустрэўся. Да паўсюль нашыя слухачы, ну. Клас.
Добра, ідзем далей. У нас тут праблемка у Клода невялічкая. Так, бо ў канцы ліпеня некаторыя карыстальнікі заўважылі, што размовы з Клодам можна было, іх размовы альбо просто любыя размовы з Клодам можна было знайсці праз Google. І не толькі, здаецца, Google. Але трэба сказаць, не ўсе, а толькі тыя, якімі яны дзяліліся праз вось гэтую функцыю падзяліцца з кімсьці. Ну і што, гэта вялікі скандал, таму што шмат дадзеных даволі адчувальных, то людзі ж дзеляцца, не ведаю, пішуць у чат як асабісты дзённік і скідваюць дакументы і самую розную інфармацыю асабістую, працоўную, крыптавалютныя ключы нават. І штосьці, то бок уявіце, вы давяраеце, пішаце з думкай, што гэта ніколі ніхто не пабачыць. Ладно, там падзяліўся з кімсьці з тым, з кім хацеў падзяліцца, а потым раз, і гэта даступна проста у пошукавіку. Вельмі дзіўна. Ось у Google Доках же таксама ёсць функцыя пашырыць па спасылцы. Калі ты па спасылцы пашыраеш, то чамусьці гугловыя дакументы ніколі не трапляюць у выдачу. Таму што табе, каб адкрыць гэты гугловы дакумент, табе лагініцца трэба ці не трэба. Напэўна, не трэба нават лагініцца. Але вось чамусьці гугловыя дакументы ніколі не патраплялі ў такі выбарку. То бок у мяне адчуванне, нібыта Google наўмысна гэта сам робіць нейкім чынам. Ну як? Ну, Антропік заявіла, што кампанія не перадавала Google каталог сваіх чатаў і не стварала спецыяльныя карты сайта для пошукавікоў. Але... Ну, як знайшлі гэтыя спасылкі, значыцца, нейкая дзірка ў іх была з аднаго боку. З іншага боку, ну, Google маглі ўжо даўным-даўно гэта ўсё абмежаваць, просто па дамену зрабіць, каб гэта не патрапляла. Ну, гэта ж дзіўна. Не, ну, слухайце, але гэта жудасна, бо як пісаць у чаты, калі ўсё роўна заўсёды ёсць верагоднасць, што гэта стане. Калі ты не хочаш, каб нешта трапіла ў інтэрнэт, не пішы нічога ў інтэрнэт. А яшчэ лепш увогуле, ты не пішы, не рабі ніякіх здымкаў, нікому гэтыя здымкі не высылай і ніякую інфармацыю. Не, ну слухай, былі ж выпадкі 10-15 гадоў, калі там злівалі гэтыя галерэі фотаздымкаў з айфонаў прыватныя, калі там наша любімая актрыса аказалася яшчэ і порна актрыса крышачку ў прыватным жыцці. Ну, бывае такое, бывае. Разумееш? Так спакойна гаворыш, бывае. Не, ну... Не, ну гэта кібербяспека так здараецца, што памыляецца, тым больш, што мы генеруем, ну, не мы, Клод, Антропік генеруе амаль увесь код, ну і дзесьці здараюцца памылкі. Не, чаму вы пра гэта так спакойна гаворыце? Ну, можна дараваць, і дзесьці здараюцца памылкі. А для кагосьці гэта жыццёва важнае пытанне. Можа быць, у мяне там было невядома што, я падзялілася самым блізкім. Ну, якое жыццёва важнае пытанне можа быць у тэксце? Ну, якое? Добра, у мяне, напрыклад, ніякое, бо я, каму я патрэбная. А калі нейкая публічная вельмі асоба... Давай, якое? Вот прывядзі прыклад з публічнай асобай. Давай, Светлана Тихановская. Напрыклад, хвароба. Не, пачакай, напрыклад, хвароба нейкая. Сур'ёзна, чалавек падзяліўся медыцынскімі дадзенымі. Ну, і што? Так. Што далей? Падзяліўся з кімсьці там са сваім лекарам. Ну, ўсё... І што, людзі даведаліся, што у чалавека хвароба, і што? СНІД, напрыклад. І гэта руйнуе яго кар'еру, яго, не ведаю. Са СНІДам сёння шмат хто жыве. Так, але ўсё роўна так не павінна быць, што такі рэчы... Окей, страта кар'еры, окей, але гэта не пытанне жыцця і смерці. Гэта не пытанне жыцця і смерці. Для кагосьці гэта пытанне жыцця і смерці. Хтосьці пойдзе зробіць самагубства праз гэта. Для кагосьці яго кар'ера гэта яго жыццё. Ну, можа і так. Не па шансе. Але ж вы халодныя. Ну, а што зрабіць? Я таксама не разумею, што зрабіць. Ну, проста памылкі будуць. У софтверных прадуктах будуць памылкі заўсёды. У тым ліку такія. А як штучны інтэлект придумае, як гэтыя алгарытмы шыфравання абысці, квантавыя камп'ютары з'явяцца, і ўсе нашыя перапіскі ў тэлеграме стануць даступныя. Ну, мы гэта усведамляем ці не? Напэўна, не усведамляем, а яны могуць стаць даступнымі. Кіберпартызаны, вон, заўсёды там зліваюць гэтыя базы дадзеных. Ну, то бок, гэта пытанне, але не пытанне жыцця і смерці. Гэта пытанне годнасці, кар'еры, рэпутацыі, ўсяго чаго угодна. Не жыцця і смерці. Трэба проста памятаць, што ўсё, што ты, як Женя сказаў, уводзіш у інтэрнэце, яно ўсё можа патрапіць у адкрыты доступ, на жаль, калісьці. Ну, так. Ну, гэта слушна, але тое, што гэта не пытанне жыцця і смерці, гэта не абазначае, што можна да гэтага ставіцца роўна і дараваць усё. Дзякуй Богу, што Google даволі хуценька ўсё гэта з выдачы прыбраў. Як толькі антропікі сказалі, што была дзірка, і Google і іншыя пошукавікі, яны ўсе гэта прыбралі. Я правяраў свае чаты. Іх там няма. Так, таму, калі адпраўляеце фоткі, ставьте вось гэтую, каб яно блюрылася. Жартую, калі што.
Таксама абазнаны. Несур'ёзная парада. Малады воблачны стартап атрымаў ад Anthropic кантракт на $10 мільярдаў. Просто каб мы разумелі, аб чым ввогуле зараз кажуць, калі мы размаўляем пра кампаніі, якія займаюцца электрычнасцю, карацей. Anthropic заключила 6-гадовую дамову з Volta, кампаніяй, якой всяго некалькі месяцаў. Гэтая кампанія абяцае даць 133 мегаваты магутнасцяў у нарвежскім дата-цэнтры. Гісторыя добра паказвае, як дэфіцыт электрычнасці і GPU стварае гіганцкі кантракт яшчэ да таго, як інфраструктура цалкам побудавана. Так, Женя, давай створым кампанію якраз у Нідерландах. Паабяцаем 134. Так. І пойдзем да Anthropic. Эмілька напіша нам усё класна. І можна $10,5 мільярдаў. 10,5. Можна нават 9,5. Рэшце, у нас будзе нагода паляцець да Жэні. Так. У Амстэрдам. Колькі можна, хлопцы, сюды... Ну, карацей, я насамрэч прынёс эту навіну вельмі хутенька, просто каб паказаць памеры ввогуле, пра што мы размаўляем. І мне таксама цікава, бо можа не першы раз з вами расказваем пра Нарвегію як месца з дата-цэнтрамі. Што там ввогуле адбываецца? Там можа паў Нарвегіі гэта дата-цэнтры? Я памятаю Stargate Norway для OpenAI, я бачу Volta нейкая з'явілася з новымі ужо... Нёбіус таксама ў Нарвегіі, што напэўна штосьці робіць. Нёбіус у Нарвегіі, там ввогуле яшчэ ёсць фьорды, горы, там просто толькі глядзіш на дата-цэнтры і прыгожа агулам. Вельмі цікава, чаму, ну, з Нарвегіі грошай дафіга просто, ось і робіць. Не, ну... Ці там якраз навіна была, якую ты не захацеў сёння распавядаць пра піраміду Гугла і Anthropic, што наганяюць туды-сюды гэтыя паскаральнікі. Грошы ёсць, добра, галавы не трэба. Эмілія, што там у нас этычнага адбылося? Я не б сказала, што гэта моцна этычнае, рознае, але з цікавага. Раптам хтосьці шукае план Б для сябе. Насамрэч, всім добра было б падумаць, але окей. Так, ну мы ж перыядычна і думаем. Шаі бум падняў попыт на электрыкаў, цесляроў, сантэхнікаў і іншых рабочых. Таму што кампаніі будуюць усё больш дата-цэнтраў і, адпаведна, там спажываецца велізарная колькасць электраэнергіі і агулам там патрэбныя рабочыя рукі. Таму спецыялістаў і пераманіваюць, і ім абяцаюць высокія заробкі. Напрыклад, Мета выдзяляе каля $115 мільёнаў на падрыхтоўку рабочых, Google яшчэ каля 50 мільёнаў на пашырэнне праграм навучання электрыкаў. То бок вельмі нават добра можа жыць электрыку. Ну, але гэта, канешне, гэта Злучаныя Штаты. Не, такую Еўропу таксама па ўсяму свету, я думаю, не? Нідерландах таксама можна добра жыць. Ну, але такія грошы... Ну, окей, добра, пра гэта не ведаю. Карацей, ребята, калі вы задумваеце пра змены ці ідзе яшчэ... Ну, але гэта ж таксама недоўга, напэўна, будзе гэтая песня, ці доўга. Гледзячы, як доўга Шаі з намі будзе. Дарэчы... Ну, пабудуюць, а потым трэба абслугоўваць. Абслугоўванне таксама патрабуе людзей. Конечно. Яшчэ з дзіўнага, мы тут мне сябар лепшы, мы заўсёды думаем, куды можна падацца, як айцішка здохне. Мы знянацку знайшлі усталёўшчыкаў кандыцыянераў. Яны зараз капец як запатрабаваны, капец якія грошы атрымліваюць. Вялікія, потому что нас... Праз глобальнае пацяпленне? Так, ну... Не, праз пацяпленне. Так, про тое, што цяплей і цяплей становіцца, і больш і больш патрэбна такіх спецыялістаў. Ладно. Ну, вы дзяліцеся, я калі што буду у вас красці гэтай ідэі, куды падацца, бо... Так, а як жа фермы? Ну, фермы так, але ж колькі такіх фермераў... Пакуль што толькі бота-фермы. Добра, наступная навіна этычная. Онлайн-экзамен з шаі кантроляў скончыўся масавымі ануляцыямі ці масавымі адменамі гэтага ўсяго. Мексіканскі UNAM перавёў уступны экзамен, гэта універсітэт, у онлайн і выкарыстаў шаі для аўтаматычнага кантроля. Але, сюрпрайз, што ў нас адбылося масавае спісванне, і яны ўсё гэта паанулёўвалі. То вы можете сабе ўявіць, колькі грашэй на гэта патрацілася, так, і ў выніку... Чакай, так, а шаі тут пры чым? Дзеці ж заўсёды спісваюць. То бок яны онлайн гэта першы раз зрабілі і шаі паставілі. Праз тое, што онлайн все спісвалі? Так. А праз тое, што все спісалі, шаі ўсё ануляваў. Так. Не,
Шаі павінен быў кантраляваць, але не справіўся, і ў выніку все анулявалі. Вось. І тут таксама вось пытанне этычнага характару, ці мы вяртаемся да экзаменаў вусных з размовамі з настаўнікам. Так, як было яшчэ, калі я вучыўся, большасць экзаменаў мы... Там ўсё вельмі суб'ектыўна, і пасля аднаго настаўніка трэба пераправяраць яшчэ камусьці. Чаму суб'ектыўна? А мне падаецца наадварот, тады прасцей. А ты можаш не падабацца настаўніку, і настаўнік табе паставіць адзнаку, якую захочаш. А ты зрабі так, каб падабаўся. Сваімі ведамі. Ну... Трэба рэфармаваць усю сістэму адукацыі. Я прям за Эміліяй згодны 100%. У мяне быў такі жудасны досвед у будуіры ў гэтым сэнсе, што просто, калі ты не падабаешся, ўсё, гэта реально гамон. Незразумела, што рабіць. І што ты рабіў? Таму, я на чацвёркі пагаджаўся, хаця, я шчыра скажу, што мае веды ў некаторых момантах былі вышэй за чацвёрку, але мне просто праз тое, што трэба было змагацца з гэтымі вось дзедамі, якія мяне просто не любілі. А ты сабойку прыносіў? Вышэй за... Твае веды былі вышэй за веды выкладчыка, і таму цябе не любілі. Не, гэта все разумеем, пра што гэта. Вышэй за 4, і гэта было настолькі сумна, настолькі непаважальна. Ой, не. Таму я не ўпэўнены. Я разумею, што таксама ўсё пісаць онлайн, таксама ўжо зараз Шаі будзе пісаць, ўсё здаваць настаўнікам. Складана, ўсё складана, я нават не ведаю. Якое тут вырашэнне гэтай праблемы? Не ўсім патрэбна адукацыя. Так, я згодны, так. Трэба больш хадзіць у прыкладныя, напэўна, вось гэтай спецыяльнасці, вучыцца на сантэхнікаў, цесляроў, сантэхнікаў. Але глядзі, у Даніі вось павяртаюць экзамены ў школу, праз то, што штучны інтэлект не спраўляецца. Таму пакінем спасылачку, пачытайце. Так, пісьмовы праект, ёсць у Даніі, якія дацкія гімназісты рыхтуюць дома, у іх ёсць нейкі такі. Там сэнс у тым, што яны здаюць экзамены, і потым яны пішуць, а не агучваюць. Яны могуць падрыхтавацца з чым заўгодна, са штучным інтэлектам, з кніжкай, але потым табе трэба выйсці і растлумачыць, што там адбываецца. Самастойна. Але штосьці ў гэтым ёсць. І прынамсі, калі мы ведаем, што гэта будзе ў Даніі, як быццам бы гэта выклікае больш даверу, што гэта можа працаваць даволі карэктна. Так, іх адукацыя класная. Так. Таму, магчыма, гэта будзе опцыя, і таксама, магчыма, калі гэта абараняць перад камісіяй, а не перад адным настаўнікам, напрыклад, так, то ўжо можна спрабаваць таксама вось абараніцца ад непрыязні настаўніка канкрэтна да цябе. Вось, таму, цікава, куды гэта далей пойдзе, але я згодны з Лёшам, што не ўсім патрэбна адукацыя вышэйшая ў сэнсе. Эмілія. Даруйце, што я сёння з нейкім дзіўнымі навінамі. Чаму? Гэта частка жыцця таксама. У гэты бок. І не забывайся, што ў нас гэтае слово падвышае прагляды, таму ты нас ратуеш сёння. У мяне, дарэчы, не гучала гэтага слова. Добра, гучала, напэўна, там гучала. Але тут яго не будзе гучаць. Тут можна... Размова карацей пойдзе пра Шаі порна і злачынствы у гэтым кірунку, а менавіта пра тое, што карэйскі закон не заўсёды лічыць Шаі порна злачынствам, калі ахвяра віртуальная. У іх шмат такого контенту, гэта згенераваныя парнаграфічныя розныя ролікі, у тым ліку Instagram, хаця не ведаю, як Instagram такое дазваляе, там не забараняе і так далей. Але і аккаунты вельмі папулярныя, там можа быць па некалькі сотень тысяч падпісантаў. Тым не менш, з пункту гледжання закона з гэтым цяжка штосьці зарабіць, таму што ў гэтых роліках несапраўдныя людзі, то бок калі б гэта былі сапраўдныя людзі, то законам караецца. А тут гэта віртуальныя персанажы, і карэйскі закон аб пакаранні за сексуальны гвалт не мае палажэння супраць парнаграфіі з выдуманымі персанажамі. Таму вось нюанс, прынамсі пакуль што. Я хочу просто зразумець, то бок ты жывеш у Карэі, ты такая, дзяўчынка ці хлопец, і ты вырашыў ці вырашыла весці Instagram-аккаунт сексуальнага кшталту, каб потым, можа быць, перанакіроўваць трафік сабе ў OnlyFans, там ужо рабіць порна-контент. Ты такі, що гэта робіш? І потым да цябе прыходзіць заканадаўцы і кажуць, што мы цябе будзем асуджваць, таму што ты да сябе выкарыстоўваеш сексуальны гвалт? Ці да каго гэтых сексуальных... Ці да гледачоў сексуальны гвалт? Да каго гэта? Ну, але гэта дакладна Шаі порна і порна
гэта гвалт. Хотя, ладно, я про гэта не ведаю. Ну, Не-не-не. Калі ў тебе там вось гэтая сістэма сутенёр, ты чалавеку там забараняе, ну карацей, калі я разумею схемы, дзе гэта можа быць гвалт, калі гэта прадюсерская нейкая кампанія, якая просто ў палоне трымае сваіх акцёраў. Але ж ёсць людзі, якія просто гэта выбіраюць, там пары ёсць, якія выбіраюць гэта як працу. Прабачце, але ёсць. Ну, мы не ведаем змест гэтых ролікаў. Там можа быць ролікі ўтрымліваюць, напрыклад, адпаведныя сцэны, але нібыта гавораць, што калі штосьці будзе ўведзена, то там вельмі вялікія тэрміны, то бок гэта можа быць да 7 гадоў зняволення. Ну, карацей, у Паўднёвай Карэі нельга здымаць порна людзям, так? І іх за гэта могуць зняволіць. Так. Ну, да, окей. Хутчэй за ўсё. Але ты можаш зрабіць віртуальнага персанажа і рабіць, што хочаш з ім. Окей, ну, клас. Што вы думаеце? Нібыта нейкі... Бо там эксперты спрачаюцца насамрэч, з іншага боку, як жа... Эксперты? А гэта эксперты, наколькі эксперты? Ну, так навіна нам кажа. Вышэйшая адукацыя атрымалі. Ну, карацей, на то гэта і этыка, што няма адказу і ні ў нас, ні ў экспертаў. Не, так а вы што думаеце? Віртуальная парнаграфія з віртуальнымі персанажамі. Давайте так, фільмы для дарослых з віртуальнымі персанажамі. Гэта ок ці не ок? Чакай, гэта ўсё ж такі, напэўна, розныя рэчы, бо сацыяльныя сеткі адно і іншая справа, калі мы гаворым пра фільмы, як мы гаворым не пра мастацтва, а проста, напрыклад, ваш сайт любімы, і там змяшаюцца ролікі. Ну, я кепска да гэтага стаўлюся. Я думаю, калі вяртацца да Карэі і так, гэта распаўсюд у сацыяльных сетках, віртуальны, невіртуальны. Я думаю, што гэта нейкім чынам павінна карацца. Можа быць, 7 гадоў гэта несуразмерна гэтаму злачынству, і, можа быць, я б не назвала гэта там такім злачынствам, але глобальна гэта, я не думаю, што гэта добры шлях. Калі ўсё так будзе развівацца імкліва, і людзі будуць проста там ці дзе-небудзь яшчэ ствараць так лёгка матэрыялы парнаграфічнага характару нават з нерэальнымі персанажамі, ну гэта таксама можа мець дрэннае наступства для дзяцей у тым ліку. Да. Ну што вы там, абаронцы порна, давайте аргументы. У мяне ёсць порна шмат праблем. Не, мы не кажам, што ўсё порна гэта ідэальна, даже это хутчэй жарты. Порна шмат праблем вельмі, але ты кажаш, што гэта можа мець там дрэннае наступства для дзяцей. Просто ўжо дастаткова порна зроблена. Не, то бок я не бачу, як яшчэ нейкая колькасць порна. А калі хтосьці ўжо ўсё паглядзеў? Не, ну так это немагчыма. Это просто немагчыма. І тут пытанне, ці лепш, каб, ведаеце, напрыклад, краіна Паўднёвая Карэя паклапацілася, каб людзі мелі іншыя працы, так, а пры гэтым індустрыя порна сыдзе у нейкую генерацыю праз шаі. Ну так для мяне гэта гучыць нават як больш прывабна, бо ўсё ж такі большасць таго порна, якое вырабляецца цяпер, гэта не этычная порна. Нават часта, калі гэта... А ці можа порна быць этычным? Неэтычная, ты маеш на ўвазе ў тым плане, што актораў сілком гоняць гэта здымаць. Гвалт, і гэта гвалт часта не толькі гвалт у сэнсе гэта студыі, але часта дома таксама гвалт і прымушэнне, і гэта вельмі часта так. Ага, то бок ты думаеш, што калі будзе развівацца персанажамі створанымі праз шаі, гэта ў нейкай ступені абараняе рэальных людзей? У сэнсе, што у цябе будзе выбар здаравенны з усяго, чаго ты толькі захочаш, і проста не будзе грошыкаў у гэтай сферы для людзей, і яна сыдзе сама сабою. Ну, разам з тым, уявіце, колькі можа генеравацца ўсяго, калі гэта ніяк нейкім чынам не кантраляваць. Так і так генеруецца мільён всього. Я не разумею праблемы. Ну, праблема, глядзі, памятаеш, мы з педафіламі разбіралі падобную праблему. Тое, што яны генеруюць сабе дзяцей, якіх не існуе. Не, ну мы ж не размаўляем зараз пра гэтую. То бок ты падтрымліваеш захворванне. Хтосьці скажа, што прагляд парнаграфіі гэта таксама захворванне, і ты яго такім чынам падтрымліваеш. Ну, празмерны прагляд гэта захворванне. Напэўна, так. Проста няўжо цяпер... Так, Лёш, пачакай. Няўжо цяпер тая колькасць порна, якая існуе, ну гэта прям рэальна мала. Ну, то бок мне падаецца, што
Карацей, калі мы можам паспрабаваць кагосьці выратаваць з Так гвалтам... яно можа састараваць. Яно, напрыклад, ужо не актуальнае. Уяві сабе, Тренды, глядзіш напэўна, порно, а потым ёсць ты у гэтай разумееш, што галіне. гэты чалавек, які там ёсць, ён ужо памёр. Табе ж дрэнна стаць можаш з акна пайсці кінуцца праз гэтую думку. Просто табе шаіна генеруе любыя тренды. І калі мы можам паспрабаваць выратаваць людзей з гвалту, магчыма, гэта выйсці. Вось. Такія думкі на гэта. Сексуальная адукацыя патрэбная. Вось, это, напэўна, галоўнае. Было б добра. Заўсёды. Давайте, ребятки, помылочки, и будем с вами завершаться. Что, ты не хочешь про зброю ядерную послухать? Пробачьте. Это же самая веселая новина. Я хутка распавяду. Это литерально... Недавно новина з'явилась, что военно-паветраныя силы США разглядаюць магчымасць убудаваць ШАІ-сістэмы у працу іх ядернай зброі. Вось, гучыць яно, канешне, нашмат страшней, чым ёсць на самай справе. Яны зараз шукаюць падрадчыка, які распрацуе сістэму, якая будзе кантраляваць закупку новых дэталей для ракет, якія захоўваюцца на складах, на сховішчах. Бо шмат сховішчаў ёсць з атамнай зброі, іх там больш за 60, і трэба сачыць, каб гэтыя ракеты, яны захоўваліся ў нармальным стане, каб проста не ўзарваліся ў гэтым сховішчы. Шмат папяровай працы, шмат людской працы, і хочуць знайсці вось падрадчыка, які зробіць сістэму, якая будзе аўтаматычна за гэтым сачыць. Падаецца, добрая ідэя. Але з іншага боку, мы атрымаем ШАІ-сістэму, якая будзе мець доступ да ўнутраных сістэм, якія маюць дачыненне хай ускосна, але да атамнай зброі. То бок яны ўжо будуць працаваць за так званым перыметрам. Таму што звычайна ўсе гэтыя склады яны цалкам ізаляваныя ад інтэрнэту знешнюю заўсёды. Пакладуць у ізаляцыю яшчэ мадэль туды і все. А мы ж не ведаем, якая гэта мадэль будзе. А уяві сабе, што туды пакладуць мітас. І гэты мітас, я думаю, вельмі хутка нават у закрытым перыметры знойдзе лазеечку, як запусціць ракету, каб пратэставаць, ці працуе рухавік і замовіць новы, разумееш, што-небудзь такога кшталту. Так, это... капец страшна. Гэта магчыма, але магчыма, Мітас табе напіша з нуля просто цалкам гэтую всю сістэму і сам сябе туды пакладзе, і гэта будзе больш бяспечна. Ці наадварот будзе сабатаваць усё, ведаеш, і просто праз 10 гадоў усе зразумеюць, што ракеты атамныя не працуюць па ўсяму свеце, бо Мітас закупаў замест саляры масла. Калі так, то гучыць нават і пазітыўна. Але капец, ребята, вас не пужае тое, што ШАІ ўжо каля атамнай зброі стаіць? Уже, Лёш, уже што ўжо пужае? Гэтым пужалі літаральна апошнія 2 гады, а тут яно вось просто трымаецца. Нібыта пужалі для таго, каб мы ўжо просто звыкліся, і вось як зараз у падкасці сказалі, што нам ужо пра гэта? Акно Авертона. Я ўжо кажу, да і ладно, агулам уже, дзе маё нешта смачненькае на вечары. Мне падабаецца Евгена настрой сёння. Акно Авертона? Это... Ладно, я не буду жартаваць. Вельмі кепскі жарт. Выражаш, як што потым. Я уже не выражу. Дарэчы, сёння нічого не будзе выразаць, мне падаецца. Сёння не было лаянкі моцнае. Конечно, не буду. Асабліва не буду выразаць полдислівы, конечно. Прабачце. Гэта я сказала. Запікайце, калі ласка, бо нас слухаюць з дзецьмі выпадку. Мы запікаем. Не, все зробім. Добра, памылачкі. Па чым? Па голасе, не па голасу. Пра вучыючы ўжо маўчу, нічога не буду гаварыць, а то я папугаю. Добра, існуючых, існых, найлепш сказаць, існых убыткі могуць быць яшчэ страты. Страты 100%. Самагубства, Евген слова шукаў. Самагубства, так, я не быў упэўнены, так. Самазабойства, самагубства. Натварылі, нас сказалі заўсёды навыраблялі. У нас гаварылі, навыраблялі. Нарабілі. Так. Адтаржэнне, адарванне. Адарванне? Я тебе говорю паводле слоўнікаў, так. Адарваць? А тут... Так, у кантэксце трэба. Давай, які быў кантэкст? Выклікае адарванне? Не, тады адштурхоўвае, я не ведаю. Можа, у залежнасці ад кантэкста... А чаму не адрыніваць тады? Ці гэта філовае слово? Дарэчы, не, мне гэта слово таксама падабаецца. Так? Дякую. Все слова падабаюцца беларускія.
Падаецца, гэта тыпу, ведаеце, калі трэба нешта зрабіць, а ты не робіш, то ты адрыніваеш. Адлыніваць, не? Штосьці ў такіх. Цікава. Яшчэ адрыніваць, гэта, ведаеце, можна ўзяць дрын, як долбануць па спіне, вось, гэта адрыніць кагосьці. Ну, тады па спіне ўжо. Па спіне. Слухай, ну вось я гляжу ў слоўніку, няма такого слова, мы такі, вам падабаецца. Але разам прыдумалі, значыць, трэба дадаць у слоўнік. Але гэта Google Translate мне выдаў, што цікава, што там мадэлю. А чаму ты там глядзіш? Просто хуценька паглядзеў. Ну, ёсць адрываць, ну нема адрыніваць у слоўніках, але мне падабаецца гэта слова, бо... Можа, это расійскае слова? Адрыніваць? А ты спытай, Лёша, у табе заўсёды фейл был вельмі. Ой, ён будзе адказваць мне навуковай лекцыі паўгадзіны. Добра, давайте далей тады. Ну, карацей, адрыніваць няма, ёсць адарванне. У гэтым значэнні, паводле слоўнікаў. Просто нам, можа быць, мы рэдка выкарыстоўваем, таму не вучыць. Вытворніцтва, вытворчасць, падобнасць, падабенства, непаважальна, зняважліва, можа быць, і па ўсяму свеце, па ўсім свеце. Добра. Глядзіце. І ўсё, прабачце, што я тут алоўкам так крэслу. Так, моўны давай. камітэт. Воблачны, хмарны ці воблачны? Давайте вырашым уже нарэшце. Ну, у гэтым значэнні вельмі такім сучасным. Напішыце ў каментарах, што вы думаеце, мы будем кіравацца вашымі думкамі. І цяпер адказ... Ўсё сучасна будзе воблачна. Воблачна? Ты хочаш сказаць адказ? Не, адказа не ведаю, я заўсёды казаў хмарнае сервіс. А так, а чаму воблака? Ну, а чым тебе воблака бянтэжыць? Слова воблака ёсць, а блокі ёсць. Чамусьці я больш за ўсё чуў менавіта хмарны. Дарэчы, хмара-чос. У гэтым значэнні. Хмара-чос жа у нас, так? Не... Воблака-чос, не неба-чос, у нас хмара-чос. Табе просто не падабаецца слова воблака? Да не мне не падабаецца, просто выкарыстоўвалася часцей у маім досведзе менавіта не мною, дарэчы, хмарнае. А дзе па-за словом хмара-чос выкарыстоўвалася слова хмара ў твоім досведзе? Ну вось, хмарны сервіс. Я думаю, што можна воблачны сервіс неяк вучыць больш. Окей. Дадзеных, данных, не дадзеных. Так, але, прабачце, я хутчэй... Ну, давай. Таму што я гавару дадзеныя, і я не ўпэўнена, што я гатовая гаварыць даныя. Прабачце. Чаму так? Не ведаю, не магу. Увогуле, ведаеш, што... Такі светлы... Чакай! Ведаеш, якое найлепшае слова? Табе і Юрась Пацюпа, і Вячор Гаспадар скажу, што найлепшае слова звесткі. Шаі навучаецца на звестках? Так. Ну, фактычна, гэта звесткі. Гэта ж звесткі. Гэта інфармацыя, гэта звесткі, таму звесткі. Але яны вельмі дбаюць пра чысціню мовы, таму там... Добра. Ну, але я жартую. Вельмі быў здзіўлены, Эмілька. Чаму ты 2 разы на пачатку сказала шокер? Ты ж у нас амбасадар слова гарлячка. Залічана. Залічана. Мне ўсё, дзякуй. Гарлячка, заўсёды гавару гарлячка, тут сказал чокер. Ну, але чокер таксама гавару. Калі трасяню, а я трасяню, гавару чокер. Всё, чапіся. Не, але дзякуй, Лёша. Гэта праданыя, дадзеныя 100%, гэта згодная. Добра. Ці у нас будзе сёння прыгожы верш? Можа, нават так, я просто шукала, паглядзела верш пра блокі, бо мне падабаецца гэтае слово, але у мяне яшчэ быў верш пра зоркі. Пра зоркі і вершы Міколы Кандратава. І яго, бо светлая памяць, ён памёр месяц таму. Беларускі паэт. Свет наш узнік з зерня вечнасці, нібы мука паміж жорнамі. Зоркі малітвай засвечаны, людзі асветлены зоркамі. Пэўна, каб лёсы палепшалі, што пачуваюцца хворымі, людзі ратуюцца вершамі, як ратаваліся зоркамі. Варта ў партэры быць першымі ці называцца галёркаю. Век завяршаецца вершамі, дзень завяршаецца зоркамі. Зноў застаюцца ў меншасці крытыкі недальназоркія. Зоркі становяцца вершамі, вершы становяцца зоркамі. А я не чытала вам гэты верш, я зараз чытаю, і я разумею, што мне так падабаецца, хутчэй за ўсё, я магла б яго прынесці дзе-небудзь у першых падкастах. Напішыце, калі ласка, усе, хто даслухоўвае да моманта верша, ці гэты верш гучаў. Мне цяпер падалося, што так. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам всім. Дзякуй, хлопцы.
хто прыйшлі нас паслухаць. Мы даўно з вами не чуліся, не бачыліся. Подписывайтеся на нас, перасылайце нас таксама сваім сябрам, сяброўкам, бацькам і ўсім. Паставце нам падабаечку, напішыце каментар. Подпишитесь абавязкова на наш Instagram, тому што ён у нас з'явіўся, і хутка там будуць з'яўляцца новыя контенты, я спадзяюся. Мы ўжо думаем над тым. Так. Подпишитесь. Як толькі я вам дам доступ. Так. Калі. Подпишитесь на наш Telegram, там з'яўляюцца што у нас там з'яўляецца? З'яўляюцца допісы, абвесткі, так, з новымі выпускамі, таму спаміць дакладна не будзем. Вось. І зорачкі ставце на падкаст-пляцоўках, гэта дапамагае прасоўвацца вельмі моцна. Так сама ткніце, калі ласачку, на Apple подкастах, ідзе на секундочку. І напішыце каментар у Spotify. Там можна. Давайте яшчэ нагадаем, хто з вами, хто з нами, з усімі з нами быў. А з вами былі Женя, Лёша, Эмілія. І вось яны разам у адзін момант. Юху! Клас! Дзякуй всім, пабачымся, спадзяемся праз 2 тыдні. Мы спадзяемся павярнуцца зараз да нашага графіка. Фестываляў больш пакуль не плануецца. Таму на сувязі будзем вас апдейціць наконт навінаў. Дзякуй. Пакуль. Бывайце. Пабачымся.